Вітаем вас, шаноўнае спадарства. Вітаем, даражэнькія. Аўторак, 30 снежня. І дзве хвілінкі па восьмай, так? Такі час менскі. Вітаем вас у гэты аўторак, у дзень развітання з Мікітам Мелказёравым, дзе мы з Марынай былі таксама. Як і мне падаецца, там, ну, Уся калі не Варшава там тысячы, была так сёння. Ну, это так. сотні, усе часы гэтая чарга людзей Я хацеў з вам слязамі і кветкамі. сказаць, что ну, я туды так і ехаў дзеля таго, ў тым ліку, што я паглядзеў, развітаўся з Мікітам, хацелі вы таго ці не, але і за вас, за тых, хто у кого не атрымалася. Я таксама думала пра тых людзей, хто ў Беларусі, і наколькі велізарней была б гэтая чарга, калі б развітанне было ў нашай краіне. Таму такі дзень, гэта нават не навіны, такі дзень, такі вось фон у нас сёння. Развіталіся з Мікітам, развіталіся з калегам, сябрам, але не развіталіся ў душы. Спадзяюся, што і вы таксама. Ну, зараз можна перабіцца і пачынаць. Сёння до нас у госці завітае Піт Паўлаў. Ну, вольскі быў, чым Паўлаў не быць, так? З гітарай, зразумела ж, гэта будзе ўжо напрыканцы, з гітарай, з песнямі і так далей. Да яго зайдуць у гэтую студію у Ольга Лойка і Андрей Махоўскі, гэта эканамічныя аглядальнікі. Ольга Лойка яшчэ і лаўрэат медіа такое «План Б». Пасядзім, паядзім канфеты, вон Марынка падрыхтавала тут усё як трэба. А што это такое, Марын? Чаму ты іх так вось на это самае, гэтыя цукерачкі і А пакуль не бачна, давай, калі прыйдуць А, не, нашы а, не госцікі, бачна мы ў ўсё кадры. пакажам. Так. Добра. Ну, Нешта сядзела, рэзала тут. Вены. Ну, такі настрой, прабачце, Амаль. калі ласка. Да. Слухайте, ну гэта наш апошні такі святочны Святочны. Святочны. этэр, ну, які год, такія святы. Да. Але ж мы з вами разам у гэтым годзе, у гэтыя цёмныя часы і святы, і будзем з вами побач вось у гэты вечар. Дзякуй вам, што вы з намі, і дзякуй нашым гасцям, якія сёння ў гэты дзень да нас Пагадзіліся дайдуць. Так. прыйсці, да. У тым ліку і ёсць жа і светлыя навіны. У тым ліку і Павел Севярынец, напрыклад, далучыцца да нас праз хвілінку. Чалавек, які, ну, ведаеш, я думаю, як яго прадставіць, палітык, не палітык там. Я лічу, што нічого не трэба дадаваць, таму што Севярынец — это бренд і ёсць. Так? Пачнем? Пачнем. З намі палітык, сузаснавальнік партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя», пісьменнік Павел Севярынец. Павел, спадар Павел, вітаем вас. Добрый вечар, добрый вечар. Ну, вы як Господь Бог з намі сёння, такі свет прынеслі нам у этэр адразу ж ад першай хвіліны. Ну так, як вы ўвогуле? Вось першае Як вы? пытанне, якое хочацца задаць таму, хто быў яшчэ 2 тыдні таму за кратамі. Ну, 3, добра. Дзякуй Богу, на волі нашмат лепш, чым у турме. У Вільні просто файна, цудоўна, я абняўся з тымі беларусамі, якіх не бачу ўжо больш 5 гадоў, з тымі людзьмі, з якімі бачыўся апошні раз, можа быць, у калоніі альбо ў магілёўскім судзе, і убачыў і шмат шчасця, і шмат болю, і даведаўся шмат навін за апошнія пяць з паловай гадоў. Таму, вядома, трошкі агаломчаны, але радасны, бо побач са мной сям'я, побач са мной жоначка і сын Францішак. Жоначка. Нарэшце, Так. у спадара Паўла сёння дзень народзінаў. Мы вас віншуем вельмі, усе Чаму нарэшце? шатлань. Ну, А, ну. слова не падабра. Нарэшце, кажа. Ну, прабачце, з днём нараджэння вас, спадар Павел. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Да. Дзякуй, што вы далучыліся да нас у гэты дзень. Так, гэта вельмі, вельмі нам прыемна і важна, што нават у сваё свята вы да нас прыйшлі. Я хачу яшчэ ад сябе дадаць, ведаеце, ну, я там за сябе буду казаць, я вас ведаю як такога паслядоўнага, Я не хацеў бы, каб гэтае слово нешта такое як негатыўнае нешта ўспрымалася, але такого паслядоўнага змагара, прынцыповага чалавека. І таму я вельмі баяўся, што вы маглі бы не прыйсці да нас у эфір, напрыклад, таму што, ну, тут, ведаеце, розныя тут гучаць і думкі, і А Павел яшчэ просто не ведае. А, Ён такі, Павел, вы яшчэ не ведаеце, да каго завіталі. Так, кажыце. Не, не. Не. Да не, мы самі не прызнаемся, да. Давайте фоточку покажем нашим гледачам, і Павел яшчэ раз яе, быць можа, убачыць. 27 снежня прыехала сям'я да вас. Гэта было, я так разумею, першае ваше спатканне сям'ёй вось пасля вызвалення, так? Задоўга ў першы раз мы абняліся з Воляй, з Францішкам на пероне Віленскага аўтавакзалу. Так. Скажите, калі ласка, Хто рабіў? Хто рабіў фото? Рабіла фото Надзея Гарэцкая, здаецца. А што Надзея Надзея, Гарэцкая. Чаму валізка стаіць? Што няўжо нельга было пнуць яе, каб яна не лезла ў кадр? А, ну, ведаеце, тут, так сказать, рэалізм, рэальнасць. Волечка і Францішак прыехалі з канцамі, і валізка можа быць сімвал таго, што часова, на пэўны час мы пераязджаем. Але мы спадзяемся вярнуцца, таму валізка невялікая, тут не кантэйнер, просто вот валізка. Мы прыехалі у Вільню, прыехалі на святы, можа быць, так сказать, колькі месяцаў, можа быць, трошкі надаўжэй, але мы абавязкова вернемся ў Беларусь. Як у вас увогуле гэты год прайшоў? Ну, вельмі шмат змянілася, але ж што вось самае, можа быць, ну, добрае адбылося? Якім вы вось гэты год вы запомніце? Акрамя вызвалення, зразумела ж. Ну, а можа і А можа а і можа, і вызваленне будзе галоўнай падзеяй гэтага года. Конец года. Вот у Господа Бога так. Спачатку ўсё цяжка і змрочна, а самае лепшае напрыканцы. То есть спачатку чалавек каецца, ачышчаецца ад грахоў, а далей ідзе да раю. У д'ябла наадварот. У д'ябла спачатку ўсё класна, супер, наркотыкі, гвалт, всё астатняе, а самае кепскае пекла напрыканцы. Так што ў мяне божы варыянт. У мяне варыянт з анёламі. Вы Новы год адзначаеце ў сям'і? Ну так, это свята для вас? Адзначаем гэта свята, таму што гэта свята, гэта нумар года ад нараджэння нашага Господа і Збаўцы Ісуса Христа. 2026 год ад нараджэння Христова. А будете адзначаць, я так разумею, сям'ёй, так? Колькі гадкоў сыну? Сыну 7,5 гадоў. І калі я не памыляюся, ой, прабачце, гэта, канешне, цяжка, але большую частку свайго жыцця ён сустракаў Новы год без таты. Так і ёсць, так і ёсць. Але калі мы ўбачыліся на тым жа самым пероне Віленскага аўтавакзала, я просто літаральна некалькі хвілінаў не мог адарвацца ад сына, і ён моцна абдымаў мяне, так што я чуў, як калацілася ягонае сэрцыка. Гэта Пазнаў. было круто, і варта за 5,5 гадоў, вы ведаеце, каб адчуць. Нас нашыя ласка. гледачы пішуць, што для іх гэта было самае лепшае, чаго шмат хто чакаў вашае вызваленне. Не толькі ваш сын, не толькі вашыя блізкія, але ж і вось нашы гледачы, беларусы і беларускі, вельмі чакалі вас на волі. Вось пішуць зараз нам у каментары. Дзякуй вялікі усім сябрам, дзякуй усім, хто чакаў, маліўся, падтрымліваў. Сябры, дай Бог, каб усе сем'і дачакаліся сваіх родных, дай Бог, каб усе сем'і ўз'ядналіся, і дай Бог, каб урэшце рэшт мы ўсе разам былі ў шчаслівай, вольнай, незалежнай Беларусі. Спадар Павел, а што вы раскажаце сыну пра гэтыя святы, пра каляды, пра Новы год? Што это за святы? Ну, давайте так, пра Раство па-перш за ўсё. Перш за ўсё, што это за свята такое? Што б вам хацелася, каб ён даведаўся пра гэтае свята? Вы ж бачыце, што адбываецца увогуле ў свеце. Адбываецца, ну, жудаснае. І з нашай краіны адбываецца жудаснае, з нашай радзімай. І вось Божае нараджэнне з іншага боку. Што вы раскажаце сыну пра гэта свята? Гэта тое свята, якое адзначаецца сярод цемры, у самыя кароткія дні, самыя доўгія ночы. Сапраўды халодна, сапраўды цёмна і, здавалася б, страшна, але ў гэтай цемры раптам пачынае ззяць святло. І тая бэтлеемская зорка, якая ўзышла 2000 гадоў таму, яна сімвалізуе, што святло нават маленькая, пераможа просто касмічную прастору цемры. Тое, што нараджаецца у нас у сэрцах Збаўца, тое, што нараджаецца Бог у чалавечым сэрцы, як немаўля, як той, хто патрабуе чалавечага клопату, гэта дае нам падставу быць ласкавымі і пяшчотнымі да Бога. Вот парадаксальна, чалавек можа даць Богу прытулак, чалавек можа даць Богу сваё цяпло. І чым раней гэта маленькі чалавечак зразумее, тым лепш. Дзецям вельмі лёгка распавядаць пра Раство, таму што гэта гісторыя пра дзіця. Это гісторыя пра дзіця, гісторыя пра цудоўнае дзяцінства Бога на зямлі. А вы, у вас гэтая надзея засталася? Но вы бачылі шмат чаго Толькі шчыра. цёмнага у апошнія гады. Ці засталася у вас надзея? Шчыра, ці чым чарней цемра, тым святлей святло. Так что тут яшчэ раз паўтаруся: у Бога ўсё так. Мы будзем чакаць, усё прыходзіць своечасова да таго, хто умее чакаць. Те ж самыя ірландцы кажуць: калі Бог ствараў час, ён стварыў яго дастаткова. Таму я думаю, нам, беларусам, трэба уключыць наше знакамітае нацыянальнае цярпенне і трошки патрываць, трошки пастаяць у святле і праўдзе, і тады зможам сказаць, што верым, можам, пераможам. Мы ведаем, чыя эта фраза. Что ці рыхтуеце вы якія падарункі для сына, Пад для жонкі, ялінкай пад что ялінку? там будзе? А можа, вы перапранецеся ў касцюм Деда Мороза сам, не? Ну, хіба што святым Мікалаем я быў у часы Маладога фронту, але сынам падаруначкі будуць, і гэта будзе сюрпрыз, які напаткае і сына, і жоначку у ноч з 31 на 1. Слухайте, а что вы, мы гэтае пытанне задаем усім, что ядзіце ў Новы год? Няўжо аліўе? Слухайте, вось вы не поверыце, але пра аліўе шмат думаў, калі сустракаў новыя гады ў турмах і калоніі. І, ну, выглядае так, што аліўе, дранікі, класіка будзе на стале. А селядка? Спадзяюся, што селядзец, селядзец хіба што не, але добрыя беларускія булкі, выпечка. Думаю, што мы з сынам вось як цэнітелі на Новы год ударым по, так сказать, по салодкім, так. А аб чым яшчэ сумавалі вось, калі быў, калі былі такія свята навагодняе, Раство, Там, пакуль былі не на да. волі, так, а аб чым яшчэ, ну, акрамя аліўе? Не, ну так цікава, Ну, такія можа, бытавыя рэчы. мандарынак не хапала, шампанскага, не ведаю. Не, шампанскага не піў ніколі, прызнаюся, я свядома не ўжываю алкаголю, але што тычыць вось таго, што хацелася бачыць і каго б хацелася бачыць, у першую чаргу родных. Таму што родныя мне пісалі сотні, ну і агулам нават атрымліваецца тысячы лістоў за те 2000 з гакам дзён, якія давялося прабыць у турме. Хацелася б ведаць, што многія мае сябры таксама на волі, таксама з'ядналіся, бо многія сустракаюць гэты Новы год у турмах, і вельмі хацелася б, каб ніхто ў Беларусі болей не трапляў за краты за палітыку, каб ніхто у Беларусі не трапляў за вольную Беларусі, за свае словы ці думкі. Скажите, калі ласка, застаюцца яшчэ людзі, вельмі шмат людзей, і тысячы, гэта тысячы ахвяр этого рэжыму застаюцца ў турмах. Что там на Новы год? Что там на Новы год? Як святкуюць людзі? Ці усміхаюцца, ці усміхаецца вахра? Можа быць, даюць там, не ведаю, что вы ядзіце у калі адбой? Ну, дарэчы, Новы год — это адзіны дзень у годзе, калі даюцца паслабленні ў пэўным рэжыме. Ну, звычайна две альбо часам нават 3 гадзіны даецца да адбою, прыглушаецца святло, але, ну, так сказать, можна там сядзець за столом. Гэта факт, і ў Шклове, напрыклад, і на Валадарцы, і ў гарадзенскай турме я все гэта бачу. Але мяне ўразіў адзін Новы год у Гародні, здаецца, это быў 2024, калі под Новы год пачалі гучна ляскаць кармушкамі, і просто падняўся такі лямант і гвалт, здавалася, што зараз рассыпецца ўся турма. Я ўпершыню пачуў, як сустракае гарадзенскі цэнтрал, амерыканка, Новы год. Ну, это было, конечно, такое імкненне да свабоды. 10 10 хвілін, так сказать, вот такой чалавечага жадання быць разам са сваімі роднымі, быць на волі, уражвае. Гэта такі своеасаблівы салют, толькі без ліхтарыкаў, да? Такі гук стаяў. Так, пэўны турэмны рытуал, так. Цікава. А як вам вось, калі мы паглядзім на гэты год увогуле, все, што адбылося, ён для вас, гэта быў добры год ці гэта быў цяжкі год? Для мяне гэта быў добры год. Наогул, думаю, як і з надвор'ем, у Бога кепскіх гадоў няма. Усё было, якое ёсць вакол нас, яно абернецца на добро. І думаю, что 2025 год і ў гісторыі Беларусі будзе адзначаны тымі шэдэўрамі, якія мы бачылі альбо не бачылі, не заўважылі, якія выявяцца трошки пазней. Таму что за апошнія гады беларусы моцна растуць. Беларусы, вот это заўважна, як праз 5,5 гадоў выходзіш за турмы ў іншы свет, беларусы вельмі моцна змяняюцца да лепшага. А як, па якім прызнакам вы, ну вось вы выйшлі і кажаце, беларусы змяняюцца да лепшага? Патлумачце, калі ласка. Колькасць беларускай мовы і беларускамоўных праграмаў, беларускамоўных актыўнасцяў у тым же самым інтэрнэце, я нават не беру жывую, яна просто на парадак вышэй, чым я мог это бачыць до 2020 года. Шмат у чым моя дзейнасць у Маладым фронце і пазней вызначалася тым, что, ну, хто, калі не я? Цяпер я маю тысячи адказаў на пытанне: хто, калі не я? Тысячи людзей выходзілі за Беларусь, тысячи людзей под сцягамі Христа, бел чырвон белымі сцягамі. То есть гэта просто вельмі, вельмі уражвае. Узровень свядомасці, культурнай свядомасці, нацыянальнай свядомасці, ён абсалютна іншы. То бок цяпер людзі самавызначаюцца адносна інфармацыі, зыходзячы з інтарэсаў Беларусі. Гэтага не было, поверьте. То есть, ну, былі свае інтарэсы, была чарка, шкварка, іншамарка, і до 19 -го года мы плылі ў такім абсалютна абывательскім рэчышчы, і раптам бах, пасля 20 -го года боль, так, пакуты, так, але і рост. Гэта як, ведаеце, ну, практыкаванне ў качалцы: все баліць і страшэнна не хочацца, але трэба, тому что так мы робімся мацней. Мікіта Мелказёраў гаварыў тое самае: калі ты ходзіш у качалку, калі ты, да, ты мышцу качаеш, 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 больно, але яна расце. Вось это ягонае слово таксама. Вот, на жаль, я пазнаёміўся з Мікітай Мелказёровым 20 снежня, у той самы дзень ён напісаў мне, і мы дамаўляліся пра інтэрв'ю. 20 снежня, у мяне захавалася ў тэлефоне гэтая перапіска. Толькі даведаўся пра чалавека, і ў той жа дзень яго не стала. Светлая памяць. Так, это вялікая страта. А наконт свядомасці, прабачце, я просто узгадаю Тимоха Акудовича, які ў свой час, ну, ведаеце, Тимоха Акудович, гісторык наш, які ў свой час мяне просто, калі я плакаўся яму, я кажу: «Ну глядзі, расійскі мір все захапіў, там няма нічого беларускага». Акудович кажа: «Ты ж з глузду з'ехаў, ці было, ці быў калі на тваёй памяці, на маёй, кажа, не такі уздым беларускага, як зараз? Ніколі такого не было». Это таксама. Так. Ну што ж, пойдзем да пажаданняў. Што б вы пажадалі нашым гледачам, гледачкам з Беларусі, беларусам і беларускам, разбросаным па ўсім свеце? Што вы нам пажадаеце на наступны год? На наступны год мне хочацца пажадаць, каб Беларусь убачыла Божае святло, каб беларусы убачылі ў сваіх сэрцах і вакол сябе болей добрага, каб яны ацэньвалі саміх сябе, гледзячы з нябёсаў, і каб мы урэшце рэшт ведалі, што мы, беларусы, гэта эльфы, гэта светлыя людзі, это тыя, хто пакліканы свяціць па ўсім свеце. Перакананы, што гэтак і будзе. Дай Бог, каб у наступным годзе рэзка, ясна, як у гады адраджэння, цемра змянілася на святло, святло заззяла, і мы ўсе разам змаглі з поўным правам сказаць: «Жыве Беларусь!» Жыве вечна. Жыве вечна. Спадар Павел, дзякую вам І з вялікі. днём народзінаў. З днём Віншуем народзінаў. вас. З надыходзячым. Трымайцеся. Дзякуй. Чакаем вас у наступным годзе ў нашых этэрах, у нашай студыі. У Будзем нашай вельмі менскай рады. студыі. Дзякуй. Дзякуй. У нашай менскай студыі, так. Дзякуй. Да сустрэчы. Павел Севярынец быў у нашым эфіры. Ну што тут сказаць, легенда. Легенда, да. Палітыка, легенда. Ну что, пагонім далей? Так, Давай мы нам трэба падзякаваць О, нашым гледачам і о. гледачкам, хто нам заданаціў на гэты вечар. Давай праз хвіліначку. Ну, ніякіх сюрпрызаў. Скарбончка Барадзеда. Ужо ніякіх словаў няма, але ж сардэчка даслаў і 5 еўра. Без Дзякуй словаў? вам. Без сардэчка. Як это так? Скарбонка, что там здарылась? Ну, Что такі сталася? дзень, такі дзень. Ад Орла. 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 Ці орла. 10 еўра. Ага. Дзякуй вялікі. 60 еўра па рэгулярнай падпісцы і еще ад сам вон 10 еўра. Дзякуй, Дзякуй вялікі вам вялікі за ўсю вашу падтрымку. Дзякуй. Так, што чацік, мы увогуле не, Нічога сёння не. не пішуць? Не, пісалі шмат чаго, не глядзелі ж мы яшчэ. Ну, так я кажу, Не што мы не размаўлялі. звярнуліся да вас, мы так неяк пайшлі адразу ў эфір. Падабаечкі націскайце, калі ласка, гаспадарства, гэта вельмі важна, істотная рэч. Націскайце падабаечкі, падпісвайцеся на гэты канал, а таксама данатце, як это зрабілі вось тры нашых данатара. І таму мы будзем працягваць, калі вы будзеце данаціць, так? Ну, вельмі все радыя, што спадар Павел да нас далучыўся і вось спачатку чата ўсе. З нецярпеннем чакаю сустрэчы з Павлом. О, Павел, выдатна, дзякуй, што яго запрасілі. Ой, дзякуй, што будзеце з намі сённяшнім вечарам. Конечно. Ну вось, Лена, так, мы таксама вельмі... ну, не то, што я радая, што сёння ёсць этэр, прабачце, але ж, ну, неяк са сваякамі і самыя цёмныя часы побач, калі мы праводзім неяк Святлей. лягчэй. У мяне часцей беларусы не з эльфамі, піша нам адзін з нашых гледачоў, а з хобітамі асацыяваліся. І гэта не кепска, мне здавалася. Слухай, я вось этот толкінізм, я эльфы, хобіты, ты ці чытала ты ўвогуле? Да, канешне. І Не, што? Толкін вялікі. Не, ён можа і вялікі, але ж хобіты это вось яны добра добра ці Хобіты наши. наши людзі? Наши. А хто не наш там у яго в этом свеце? Ну, там есть для мяне заўсёды А, оркі, это ж Лукашенко, адтуль? так, А, для ну. мяне заўсёды Лукашенко гэта вось вакол яго заўсёды пусташ Смауга. Вот заўсёды. Ага, Вот ён у мяне параўноўваецца, я, ага. такая асацыяцыя. Ну, не, нашы. Гарры Поттер наш, Толкін наш, все гэтае наше, Лусцін. Марыў аб інтэрв'ю Северынца Мелказёрова, не сумняваўся, што ён яго пакліча. Ніхто не сумняваўся. Ніхто не Ніхто. сумняваўся, вельмі чакалі. Эльфы яны крыху, піша Осла наша, блажэнныя. А хобіты das ist gut, піша Осла. Ага, ну добра. А, і Саурон адтуль, так? Не? Так, Саурон. Это, вока это... Саурона. Да, Хто адтуль. это? Ну, это Лукашенко, не? Ну, там Такі. яны ўсе Лукашэнкі. Все Лукашенки. Блажен. Витя, Дима и так далее. Саурон не наш. Не, Саурон і не наш. Не Хобіты наши. А мы будзем спяваць на Новы год абавязкова нашу пагоню. Гімн павінны гучаць на пачатку нового Не, года. эльфы яны крыху блажэны. Так мы то у нас таксама ёсць частка эльфаў, вось гэта мои ружовыя поні, гэта ка мне. А ёсць хобіты, тых, хто такія змагаюцца з сякерамі. Ну, ведаеш, Вось. Северынцу Розныя хочацца, мы, розныя. Северынцу хочацца верыць. Так. Все ж такі ён, як то кажуць, заслужыў. Нашым наступным сваім госцікам таксама хочацца верыць, калі яны кажуць: ну вось у наступным годзе эканоміка Лукашэнкі ляснецца. І я таксама жадаю ў гэта верыць. Давайте праз хвілінку будзем сустракаць нашых Да. гасцей. Сустрэне. Ведаеце, сёння наш эфір, ён павінен быць такі каротенькі, таму што Марынка зараз перад тым вось, госцікі да нас завіталі, і мы тут такія: «Што будзем піць?» І госцікі кажуць: «Давай прасека». Я кажу: «Давай». А Марынкі цэлая шклянка вады была, і яна, каб не мяняць шкляначку, яна ўзяла і усадзіла залпам гэты увесь. Таму вельмі каротенькі эфір сёння будзе ў нас, я так думаю, ці Я думаю, вельмі у нашых вясёлы. гледачэй, у гледачоў 100% разумення. Все будзе добра, все будзе добра. Андрей, Андрей Маховский, Ольга Лойка. Ольга Лойко, экономические обозреватели, журналисты, главреды. Кого І тут- друзья нашего, і кого тут сябры только нашего нет. канала. Да. Так. А, Ольга, вы сказали, что Андрей почему-то очень боится, когда кто-то открывает шампанское? Он Особенно подозрительный. направляет на Он него. подозрительный, ему кажется, что это покушение. В Серьезно? этот момент Оно же слишком легко улетает с нанести ужасной ему скоростью, с несовместимую ужасной жизнь. скоростью, да. Да. Ой, Ну, какая сейчас я ужасная попробую. Не. Слушайте, а вот у меня другая травма производственная. Я такая сразу думаю, сейчас где-то март бы, если нас смотрел в Беларуси, и вот за это был бы штраф, потому что алкоголь в потребительской таре показывать-то нельзя, тем более употреблять. Вот. Хорошо, что мы вот в Вот. этом случае хорошо, что мы не в Беларуси, во Вот. всех остальных плохо. Хорошо, что у нас нет Это марта. я Марту, да. А апрелю? Братец Март. Так, все. Такой- Это тоже такой всё юмор тебя. Ты про будет. 12 Да. месяцев писал сегодня. А? А он про 12 месяцев сегодня писал. Серьезно? Да. На план Б? Да, А что там про 12? 12 месяцев года. Ну, кризиса. итоги года. Да. Тихо. Я просто вспоминаю старые сказки. Сейчас, куда это, чтобы не повредить Лучше туда, имущество? да, лучше туда. Государственное. Лучше лица тоже не повредить. Она реально Я же выстрелила. говорил, Вот тоже летает. не зря Я же вы, говорила. не зря вы опасались. Маховский, слушай, у меня есть майка, я же Так. говорила, а парная такая мужская, она у Сереги Чалова. То есть можно, в общем-то, попросить и с тобой тоже ходить. Махнуться, ну. Да. Так, я пока выбываю. Так, а мы прибываем, а мы прибываем. А, ну что, ну я начну со стандартного. Вообще, как вам год 2025? Вы его как оцениваете? Хороший, плохой? Экономически безупречный? Не знаю. Ну и Знаете, лично. У меня вот чудесная ассоциация была такая. Чудесный летний день, качели, и ты на этих качелях туда-сюда, туда-сюда, а вот на той же палке есть вторые качели, и они в совершенно рандомном порядке то туда, то сюда, то золнышко сделают у тебя то по затылку, то по морде этими качелями. Очень. А в перерыве ты качаешься такой, ха-ха, солнышко, ты такой весь ля-ля. Ну, такой, слушай, ну, разный год был. Ну, говорят, счастье, оно в амплитуде, да, то есть когда тебя вначале бахнуло вниз, а потом какая-то большая радость, ты чувствуешь эту эмоцию гораздо больше. Вот. Конечно, хотелось бы, чтобы при этом все были живы. Так, а больше, Да. больше все-таки... Амплитуда куда качала Да, больше? куда, где... Радости больше было или... Слушайте, ну я же оптимист идиотский, поэтому, да, у меня в гороскопе было очень смешно написано, выглядит радостным идиотом, чаще всего таковым и является. Ну вот я себя очень идентифицирую, да. Это какой знак зодиака? Стрелец. Стрельцы. Декабристы мы. Я, конечно, рак, но я, в общем, морально с вами. А вы что скажете? Ну, я скажу, что ну, у нас вообще 5 лет, да, вот это же, помните эти мемы в 19-м году смешные, когда мы открываем дверь следующего года, там, и все боимся, да, а потом же они даже перестали появляться, эти мемы, потому что уже Уже и было не не мемы. смешно. Не, да. Уже не смешно, потому что каждый следующий год был хуже Хуже. Предыдущего. Но ведь на самом деле это было так. Для белорусов это все началось в 20-м и продолжается. Вот мне кажется, что вот этот год, конец этого года дает надежду, что, может, следующий год у нас будет лучше, чем Ну да, что мы дошли предыдущий. до какого-то поворота, и Да. после Нет, него, то есть, ну, возможно. но оно же, но оно может, оно как бы бесконечно может быть, падать же можно, ну, как бы очень далеко, пока не разобьешься окончательно. Мгм. Вот, но вот все-таки мне кажется, что вот в конце Маховский, года ты экономист, появился что какой-то- значит падать бесконечно? А отскок? Все экономисты Отскок, верят да, в отскок. Да. Или разбился вдребезги, или отскочил. Два варианта. Она частенько вас... Поэтому Есть- даю есть еще- прогноз. Так. Даю прогноз. Или разобьемся вдребезги, или отскочим. Или отскочит. Но есть еще такая фишка экономистов, Чалый, ныне уже упомянутый здесь, он любит это вспоминать, отскок дохлой кошки, да, у трейдеров есть такая штука, когда вроде как отскок, ну такой, и все. А, Андрей, часто вот это вот матриархат этот жуткий? Какой матриархат? Типа, ты же экономист, ты это самое, слова выбираешь. Даже не подумал об этом. Черт возьми, я теперь буду знать. Ну, Да, вот, вот. это Теперь будем называется- знать, Вот что оно такое угнетение. матриархат. Жесткий вообще. матриархат. Вот оно Это жесткий Вот матриархат. оно угнетение. Не, ну вот скажите, а Вот оно. часто, Как Ольга? прям неприятно, да? А если Угнетение. зарплата на 30% меньше? А если не работать вообще? Нет, нет, мы Андрюху холим, лелеем, мы им исключительно восхищаемся на самом деле. Он вообще украшение Он коллектива. просто очень злится. Если им буквально час-два кто-то не восхищается, то он Ну, прям просто сразу злится. Но мы, начинает... Сразу мы в злится. восторге. Прям Мы, злится. Ну, нет, мы нет, восхищены. Нет, ну он просто не тонко слышишь. намекает, что, ребят, я не понимаю, Ну 2 да. часа длится вот 2 эта часа, фигня и уже. мы Да, говорим срочно неизвестно о восхититесь чем, наконец-то мною, да. И все тут же начинают восхищаться им, и весь вечер всегда, и день, и утро, и все А вы кого больше любите, Маховского или Чалова? Какой провокационный. Ну, жесткий вопрос. Слушай, а я Жесткий год, жесткий эфир, Я жесткий на вопрос. все эти вопросы отвечаю совершенно идентично. Шрайбмана. Диму Крука. А, Диму Круг. А, Ну, Круг Про это тот, Шрайбмана я обычно отвечаю, да. Да, Круг это тот, перед кем многие преклоняются, это правда. Это правда. Кстати, почему у нас Крука не было в этом году? Что вообще за... Был, но не в Да, в вечернем эфире даже был. Вечерним был, да. Ну, все, он отработал. Ну чё, ладно. 5 смен. А давайте фоточки посмотрим. Ваши. Ну, можно? Можно? Давайте. Нужно. Давайте. У нас Так, есть мы получили... У нас есть фоточки, например, вот фото номер 1. Вот это вот, Ольга, что такое? Это, слушайте, О, это это офигенный день на самом деле. Фотография, Нас чего? пытались даже немножко... Андрей, а вон. Да, Андрей. это 3 террориста, 1 экстремист и 1 покойник. Боже. Но, история фото... Там даже написали, что вот как вы могли там с Макеем... Ну. Хорошо. Надо тут понимать контекст. Это Новый год 2018 года. Это тот год, когда дело Белты уже началось, но еще не закончилось. И то, что нас троих позвали в МИД, и то, что Макей с нами общался, для нас был очень хороший знак, что мы надеялись, что дело закончится нормально, что никого не посадят, никого не лишат права занимать должность. Это был такой очень-очень важный сигнал для нас, что, в общем-то, что, ну, нас поддерживают хотя бы как-то. И Это вы встречаете 18-й год? Это в 18-м году, нет, мы встречаем 19-й год. Да. Просто... Это когда Белта уже началась, но суд был в феврале 19-го. Угу. Просто 18-й год — это же год, когда Минск с размахом отметил столетие БНР. Да. И это, да, возле оперного. И это было потрясающе. Это был, мне кажется, это был самый либеральный лукашенковский год, когда можно было... Слушайте, ничего не случилось, да? Не перевернулось, никто не умер. Или Да. вот похороны Калиновского, да? Да, Ну, да, все да. живы, да? А, кстати, ничего. похороны Макей же тоже. Да? Петришенко там стоял, вице-премьер, ничего Можно ему за было, это не можно было, было. да, и, в общем... Ну хорошо, тогда Не знали своего счастья. Тогда а мне, пойдем знаешь, дальше. я подумала про эту фотографию, что она похожа на какой-то корпоратив. Думаю, ничего себе, корпоратив с Макеем. А вообще, какие у журналистов корпоративы? Вы берете там все салатик игристый, идете обратно статьи печатать? Как на Тутбай вообще отпраздновать? Слушай, ну, на Тутбае редакция вот так и отмечала, да, и все на нас злились. Ну, что вы не можете новости как-нибудь заранее сделать? Ну, в смысле заранее сделать, да? Ну, вот не не можете можем. предвидеть, Ну, да, да. не, да. что будет с долларом Да. в 26-м Ну, году. нет, на самом деле не было такого. Я не очень корпоративный человек, вот, поэтому, может быть, какие-то мероприятия были, но ты всегда на ленте, ты всегда такой какой-то немножко озадаченный, озабоченный, у тебя там итоги, прогнозы, какая-нибудь ерунда всегда случается. А драки были на корпоративах? Ой, Пьяные? Чтоб головой об стол, вот это все. слушайте, ну, бывали всякие личные истории. Вот один раз мне сказали, слушай, там и двое целовались. И я пыталась угадать, кто. Не угадала, блин. Да у меня были, я всех перебрала, говорю, ребят, ну остались только там... Служебный роман. Да. Ну, там, по-моему, 2 девушки были, поэтому я не угадала. Я консервативная, я перебирала все пары. Да. А кто, а были ли какие-то, ну, как обычно на корпоративах, выступления, кто там, не знаю, кто? Джей Морс, Джей Ло? Не знаю. Не знаю. Я всегда на дежурстве. Друзья, кто вот я был годами на этом дежурила в ночь на вашем 1 января. корпоративе в 2020 году, который вы пригласили очень много людей. Слушай, я дежурила в тот день. Да не ну, дежурила, понимаешь? нет, нет, А нет. где я была? Это было вот в этом горизонте, в этих помещениях горизонта. Ну, меня там не было, Туда к кучу коллег сожалению. пригласили. Ну, конечно, кучу коллег. А в лавке кто-то Да. должен остаться? Кто-то, знаешь, Тебе не повезло. Кто у вас выступал на корпоративе? Я не знаю, я работаю. Что-то там такое наигрывало, типа Энджи, кто-то приехал, пел 4 Про какая-то каких-то веслоухая принцесса. чупакабры. Да, какая-то потом этот Personal Jesus, кто-то там что-то бегал такой в темненький. Ну, я не помню. Как-то. Ну, Несколько раз такое бывало, когда о том какие-то знакомые звуки из Да, холла, да, а да, потом да. там какой-то оказывается концерт, а мы там и не I believe in знали. love. Да, Тоже да, какой-то да. маленький, Вообще, щупленький приезжал. вообще. Да, ну, какие-то Пост непонятные. какой-то там, не знаю. Вот. Газманова хорошо. Так, какие еще фотографии припас? С Качановой. Покажи нам, Игорь, Вот это Сначала, что где я ее догоняю? Да. А, да. Что это? Что происходит вообще? Слушайте, у меня был какой-то вопрос, очень животрепещущий. Ну, очевидно, что вас беспокоит. Я ее никак не могла поймать. Там вот это, Андрюх, ты же узнаешь, да, это палатка, Да, в смысле да, палата да. представителей, которая очень обижалась, если ее называли палаткой. Я думала, что это про прическу. Нет. И, в общем, она никак не отлавливалась около зала, у входа в зал, и поэтому мне пришлось углубиться в коридоры. Ну, в общем, бесполезное что-то она ответила. Я была исключительно разочарована. А это тем, какой что- год? Ой, я не вспомню. Ну, это, наверное, раньше 18-го, Мгм. когда еще к ней какие-то вопросы были. А кто эта тетя справа? Вот, Палатка, тебе же сказали. Это, ну, это вот депутаты какие-то. Я совершенно не... Помните Золушку? Да. С нее рисовали мачеху. Нет, сестра старшая. А, или старшая Да. сестра, да. Ну, очевидно, Да, да. ну, да. А Ну, Качанова мать. Это же белорусские депутаты. Нет, С любой Качанова из них можно мачеха, мать. рисовать мачеху. Мачеху, да, да. Теоретически, да. Качанова — это Качанова. Не, это сам, не обижай ни Przepraszam. мачех, ни никого вообще. Качанова такая, Справедливо. знаешь, как такое целостное. Зло. Да, вот оно само по себе. Все, Наталья Ивановна. Наталья Ивановна. А есть еще, знаете, что вот же мы все Лойка, да, Лойка, а есть же... Я полез в Facebook Андрея. Да, там ничего нет. Ни черта нет. Вообще ничего. Но я нашел 3 фотографии разных годов, там то ли друзья ваши публиковали, то ли кто. То есть Я, вы- наверное, и публиковала. Маховский, есть у меня пара Сейчас узнаем, компрометирующих сейчас тебя узнаем, фото? Вот да. с 17-го Надо было года, например. попросить. Вот, Ну, например, так с 17-го да. года Так. покажите фотку, Так, Андрея. компрометирующая, да? Да. Ну, а я не знаю. Подождите, ну есть там у Игоря? Да. О, я, конечно. А, Ну, вот, кто да, мог да, это да, снимать? да. Ну, Это вы снимали, да? Конечно. А, ну вот да, это вот я с этим, ну это Василий Матюшевский. Да, да, В то да. время он зампред Нацбанка был, кажется. Не, вице-премьер А может уже быть, он был. Он же вице-премьер, а может быть, вице-премьер был, да. вице-премьером был, да. Так а что вы там сзади думаете о чем? Это Я ему задаю вопрос, на самом деле. Я ему задавал вопрос. Это я, МВФ ну, о чем я уже не помню. Да, программа программа готовится. по Это программа МВФ. МВФ Я готовится. задавал ему вопрос, и, ну, и он мне что-то отвечал. Да, да. Это две умные головы думали о том, как бы нам пропихнуть. Вот, и Лукашенко заставить письмо подписать, а он так и не подписал. А что с МВФом? Ну, почти договорились, на самом деле, должны были лететь Матюшевский и Калаур подписывать уже Что именно? письмо по программе совместной, по реформам. Да, тогда было, да, почти вот этот момент, когда был, да, в Беларуси почти могли бы начаться реформы МВФ, То есть МВФ, но не начались. потом БНР. Вот Ну, так и ну, начинается. начались, так всё и начинается, Запрещенные да. слова из трех Да, букв, да, знаете, да. какие? Вот эти вот ООН. два, вот эти, а не те, что вы подумали. Да, хорошо бы вас всех расстрелять. Ну, то вот поэтому и все закончилось КГБ. Слишком. Ну, а еще фоточку давайте тогда пойдем дальше. 16-й год. Опа, Туса. вот это уже точно. Ой, личные Андрей аж архивы. заулыбался. Там тоже Он улыбается. другому заулыбался. Ну, тут, нет, ну, тут мы с друзьями, да. Просто с друзьями Просто с сидите. друзьями, просто сидим с Подожди, друзьями. в смысле, просто во-первых, вернулись, подождите, просто во-первых, вернулись. просто с друзьями, скажем честно, там его жена. Жена, Маховский, да, если да. ты еще раз назовешь свою жену другом, Другом. то она Возможно, тебя она им и по-товарищески, останется, да. да. Хорошо. То есть И, просто... Кстати, мы, по-моему, кстати, мы, по-моему, ездили... Слушайте, это, наверное, год 19-й, я подозреваю. Это 2016 год. Да, 2016. Окей, тогда, значит, все равно, значит, мы вернулись из совместной поездки, я подозреваю, куда-нибудь в Италию, и сидим у нас дома Ничего себе. по этому случаю, да. Ничего себе. А 15-го года тогда фоточку очень серьезно. Это я снимала. Тоже? Опять? Вы все время парочкой? Да боже ж мой. Это что за Это он, пап? это он со своим собутыльником в 0,5 сидит. А, 0,5, ага. Но Да. я прошу обратить внимание, я-то сижу культурно и читаю. Конечно. У него Кон- всегда была с собой книжка на конечно. всякий Читаю случай. книгу. Для На случай, фото. если Что, Ольга да. достает фотоаппарат. Да. Но Да, бокал-то да, да. допит. Почти. Почти. А это друг может, не подкинул. мой, это Ну, может... конечно, конечно. не твой. Николаевич виски пьет. Ну что ты Николаевич. рассказываешь нам сказки? А это Господи. что за Николаевич? Это наш коллега Вадим Сихович, известный экономический журналист из ежедневника Замглавреда, автор топ-100 белорусских бизнесменов. Вот, так что А можно я угадаю, он сейчас не в Беларуси? Да не может. несложно было. Не может этого. Во-первых, мы его Вот фамилию совпадение, называем, а? ничего Вот такой вообще. инцидент. Тут знаете, как можно играть Давайте в такую игру поиграем. В Беларуси человек или не в Беларуси? Давай. Факты биографии, значит. Закончил Кембриджский университет, там, имеет ученую степень экономики. Да? Ну, тут не в Беларуси, да. Был деканом экономического факультета БГУ и утверждал, что плановая экономика значительно сильнее, чем... Тоже весьма вероятно не в Беларуси. В Беларуси без зуба. Вместе с Байневым, два идиота. Ну ладно, черт с ними. Это ты про Ковалева вспомнил? А? Про Ковалева? Ковалев и Байнев, да, два пиздобола просто откровенных. Такой позор экономического факультета Белорусского государственного университета. Ну, Байнев это еще и фашистующий чувак, это вообще прям страшно. Байнев страшный тип вообще, да, да. Я помню, как его ненавидели студенты его. Я с ними очень в плотном контакте был. Байнев просто идиот, конкретный идиот. Ну, ладно, мне так нравится, мы какие-то важные темы обсуждаем, серьезные вопросы, прошлое, будущее. А люди в комментариях обсуждают, что продукты все хуже и хуже. Но люди все равно покупают, как они это едят. Так люди не видят. Есть у нас... Слушайте, да, ну едят, а что делать? Так сейчас и мы будем есть. Давай, давай. Есть у нас одна игра. Так. Маринка принесла. Она контрабандная. Так. Потому что это наши прекрасные зрители и зрительницы передали мне пакет конфет одной марки, у которой были проблемы в этом году. Какой компании кондитерской были проблемы в этом году? Ну, Коммунарка. Коммунарка, да. Естественно, пакет контрабандных червивых конфет. Ладно, про червивые шутка. Я специально их разрезала, на всякий случай, чтобы мы были убеждены, что червей нет. Но хочу проверить гипотезу. Действительно ли, ну, как-то, простите, ну, сговнялись конфеты белорусские или нет. У нас есть 5 раундов. Я надеюсь, вы едите конфеты. Не в таких количествах. Ну, можно по чуть-чуть. Среди этих 5 конфет только одна импортная. Где-то подмешана польская конфета. Слушайте, ну, судя по всему, это трюфель вавельский, который вот лично я очень люблю, наверное, единственный из польских. Вот, это, там будет один трюфель, где-то зарыт трюфель, вам нужно найти трюфель. А так не видно? А все остальное это... Я его хорошо знаю, поэтому... А, вы уже знаете, где он? Серьезно? Номер 2, да? А подождите. Но надо попробовать. А если вы еще угадаете, что это за конфеты коммунарковские, вообще будет 10 из 10. Слушай, в общем, ну это вряд ли, конечно. А можно ли взять поднос как-то, чтобы зрители вообще увидели, что это? Давай я сейчас все сделаю. Да, давай. Куда нам его? А, показали. Сюда? Ну, хорошо. Тогда выберите себе туда этот поднос как-нибудь. Берите Андрей. Поднос себе. Да, и вот. Итак, можно нюхать, можно даже ноты угадывать, что в этих, можно что в этих полутонах. У нас здесь фантики от этих конфет. Сейчас, секундочку. Ну, что вы спойлерите все сразу? Я так и знала. Грильяж мы узнаем. Ну ладно. У меня тут фантики, они подписаны с номерами. Да. Мы будем как бы рассказывать, да, угадали вы или не угадали. Итак, давайте номер 1 сначала. Там немножко можете показать эту конфету? Номер 1, да. Значит, вот 1. Мы когда... Покажите цвет. Да. Мы просто когда... Боюсь, что, это Аленка, судя по всему. Когда... Видите, белый налет такой. Да, Я не знаю, И что это? Аленка? Судя по всему, это любимая Аленка. Взяла? 10 из 10, это любимая Аленка. Как? Нет, это круто. Это так плохо, что даже по хорошо. Начинке, во-первых, да. Вы можете не доедать, Оль, если... Вот номер 1 написано, все. Если что, это все по-честному. У меня в этом году был другой эксперимент. У меня есть прекрасный племянник 3,5 лет, который ест все. Ну, совсем все. Суп, давай котлету, давай сырок, давай конфетку, давай 2. Вот. Ну, вот коммунарку... То, что золотая коллекция, он ест, а то, что обычное, он не ест даже в свободном доступе на столе. Это как коты и колбаса, знаете, тест на колбасу с котами. Да. Если кот ест колбасу, значит нормально, а если не ест, то лучше бежать из страны. Да. Давайте тогда с 5 начнем. Далее, вы уже угадали, что это? Ну, на всякий случай. Грильяж, грильяж, люблю грильяж, да, абсолютно люблю верно. Лопает, когда грильяж, а то у меня пломбы дорогие. Да, коммунарочка, грильяж, Спасибо весне 5. За эти пломбы. А я не такой грильяж люблю, я красненький люблю, это чей был красненький? Это... Слушай, ты мой, может быть, спартаковский любите? Спартаковский, да. Да он с фундуком просто любит. Красный – это фундучный, а это арахисовый. Ешь арахисовый, не выеживайся. Подожди, а я попробую вот эту конфету. Слушайте, вы беглые. Подождите, нет, подожди. Ну все, смотри, одну ты пробовал, вторую я пробую. Я пробую эту конфетку. Хорошо, ладно, давайте. Вторую. Ну так это, господи, что ее пробовать? Это трюфель вавельский, судя по всему. Я ее пробую. Как они это делают? Я клянусь, я не понимаю, как вы это делаете. Номер 2. Я просто люблю вавельский трюфель. То есть это польская история, да? Это польская конфета. Честно говоря, я не очень люблю польские конфеты, но вот это единственная, которую я прям люблю. Попробуем из уважения угадать 3-4. Давайте. Это тоже легендарные конфеты. Да, так, это что, красная шапочка, что ли? Да ё-моё! Как? Ольга, как? Ну, потому что она развалилась. Развалилась. Характерные вафли и светлая начинка. Я не знаток конфет, честно говоря. Вот, все. Мороженое Советский Союз развалилось. Вот такая же, если там написано «золотая коллекция», вкусная, а если не написано «золотая коллекция», то стоит она вдвое дешевле, и она прям заметно хуже. Андрей, что? Это? А написано там «золотая коллекция»? Нет. Нет, это обычная. Что у вас? Последняя осталась? Последняя? Ну, вот тут я не угадаю, пожалуй, да? Вы съешьте хоть что-нибудь. Ну, я съел этот вайбс трюфель, нормально. Вы думаете, мы хотим вас отравить? Дорогой мой, в наше время это не принято. Так, нотки чего? Нет, не то, нет, не то. Нотки диктатуры? Нет, сначала подумал, что это такой грильяж такой есть. Ну, нет, не грильяж. Это, ой, ну, господи, не, я знаю эту конфету. Слушай, это типа минчанки какая-то еще одна. Такое, да. Не минчанка, но типа ее с темной начинкой, с вафлями. Я просто название не знаю. Да, название не знаете? Это легендарное название, очень оригинальное. Оно фантастически оригинальное. Коммунарка. Конфеты Коммунарка, фабрики Коммунарка. Ну, лучше, из коммунарковских это лучше. Ну, мое уважение, 4 из 5. Это для меня вообще какой-то... Я, если честно, думала, будет совершенно провальная история. Причем даже как бы не пробуя. Коммунарку и минчанку я на вкус реально не отличаю, но они обе вкусные. Не, ну грильяж невозможно не узнать. Ну, грильяж не в разрезе. Ну, и трюфель вавельский, он тоже совершенно типичный. Что насчет качества скажете? Ну, попортилось? Ну, так а что, сейчас в этом году сложно у всех, потому что какао-бобы подорожали, мы их заменили, а мы их повезем из Венесуэлы, а мы такие не использовали, а сейчас будем использовать. Слушайте, ну вопрос стабильности качества, да, вот у меня вторая племянница, которая 9 лет, она на вопрос, там, конфету будешь, она задает один вопрос в ответ: Линд? Ну, слушайте, вам не кажется, что это немножко борзо? Ну, мне кажется, слушай, хорошо, что еще пока Линд. Есть и гораздо более дорогие виды конфет. Вот. А стабильность качества. Ты берешь эту конфету, ты совершенно точно знаешь, какая она будет. А вот клюквенный грильяж, который я нежно уважаю, он бывает... Что, он тоже испортился? Какой он только не бывает. Кошмар. Ну, он на себя не похож. Вот я же знаю, что я хочу. Слушайте, купить. Ну ладно, хорошо, черт с ним, с качеством. Почему из России конфеты возим? Почему начали возить? Это же вообще уже какой-то беспредел. Ну, они дешевые, плюс наценку можно сделать, я думаю. Я думаю, что можно сделать наценку. На самом деле, это главная причина. Я не думаю, что там дело в качестве. Я помню российские конфеты, когда я еще был в Беларуси, я все-таки в 23-м году уехал, они уже были. Там точно дело не в качестве. Я в 22-м по недосмотру в Евроопте купила конфету. Я думаю, что там просто наценку можно сделать. Есть же регулирование цен. На белорусские конфеты магазин не может сделать большую наценку. И, соответственно, он закупает... А на импортную как бы может. Поэтому ему выгоднее покупать импортные и тупо ставить вот наценку. Так. Вот и все. Так хорошо, а расстрелять пару руководителей? Слушайте, ну это же союз. Хорош тамада и конкурсы интересные. Не, ну подожди, ну если ты берешь... Ну, я уже вижу, как сидит Александр Григорьевич, говорит, вы что, или тут все? Ну, это дружественные так, конфеты. А кто? Во-первых, да, дружественные конфеты. А кто руководить-то тогда будет? Вон они этого наказали директора тракторного завода. Назначением директора этого завода «Шестерен». А что, директор завод «Шестерен» хуже? Мне кажется, они его сначала уволили за провал всех планов, а потом назначили через неделю. Нет, какая неделя? Да тут же они назначили. Да, через 6 дней его уже представляли. Не ушла куда-то в частный сектор, они тут же его назначили. Через 6 дней его уже представляли. То есть его он, небось, уже 6 дней мечтал, что он наконец-то вот-вот уйдет куда-то. А директора Подшипникова, нет, или Белкоммунмаша, который тоже провалил планы, его наказали назначением директора Минского тракторного завода. Обожаю. Поэтому, ну, какие расстрелы? Знаменитое наказание в Беларуси, назначить директором завода. Да, да. Так часто бывает с токсичными компаниями, знаете, там сотрудник ушел, его уволили, ты думаешь, блин, какой он бедный. А он такой через 2 недели уже счастливый, с большей зарплатой, в хорошем пиджаке, и такой... Ты думаешь, что так можно было? Так можно было. Кстати, знаете, как на МТЗ сейчас Новый год отмечают? Мы же про МТЗ заговорили. Скажите. Сегодня в ТикТоке выложили. А, вы не слышите? Вы, поют. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. И песню группы «Авария». Да, ну, так сказать, новогодняя. Там Новый год к нам мчится. Как вам? Выходила на берег. Старый директор бы не допустил такого. Или допустил бы? Или это потому, что он таким и был? Слушайте, ну я же помню МТЗ еще времен Вовка, Домотенко. Это же уважаемые люди. И вот... Это было неважно тогда. Тогда было, что в ТикТоке показать из каких-то достижений более весомых. Вот. Я, знаете, когда вы говорили про вот племянника трехлетнего, да, который все ест, мне все время вспоминается история. Была такая режиссерка замечательная, одесская, Кира Муратова. И она как-то рассказывала в «Правилах жизни», я даже нашел специально. Я почему это вспомнил? Потому что, мне кажется, это такой картина будущего для белорусов. Она говорит, когда снимаешь, все равно чем питаться. Помню, у нас была такая киномеханик Зойка. Она приходила ко мне всегда голодная. И о чем ее не спросишь, вкусно, Зоя? Отвечала, а я не знаю, все вкусно. Мне кажется, сволочь туда страну ведет. То есть, понимаете, в какой-то момент мы вдруг, белорусы вдруг обнаружат, типа, а что ты ешь? Вкусно? Не знаю, все вкусно, потому что что-то надо Ну есть. И уже пошли вот эти ролики, в Фейсбуке активно обсуждалось, там какое изобилие продуктов в Беларуси. Там показывают стеллаж с молочкой, и там, допустим, там 18 видов кефира. А в Европе такого нет. Ну, в Европе действительно такого нет, но не пьют люди Так, этот может, кефир. не надо? Я вот не люблю Может, не кефир надо вообще. 18 сортов? Ну, проблема с сортами же, это же тоже вопрос регулирования цен на самом деле. Да. Это же тоже трюк. Вы выпускаете новый продукт с чуть-чуть измененными техническими характеристиками, вы даете его под новой маркой, и вы можете установить на него новую цену. А, Это, окей. ну, это мы знали в Схематоз. 90-е. Не У нас схематоз, у просто нас в 90-е выживание. годы Схематоз. появилось огромное количество сортов колбас каких-то, Нарочанский хлебов, люкс. Нарочанский нарочанский, люкс разные плюс. виды нарочанского хлеба, да, их там множество было. Это просто способ обойти ценовое регулирование. А про кефир, вот жена Андрюхи, собственно, открыла для себя литовский кефир и требовала от меня привезти его. Я обещала, объясняла, что самолетом я не могу пакет литровый везти. Я говорю, слушай, что, ну это кефир всего лишь. Она говорит, послушай, ты не понимаешь, это кефир для холодника. Я говорю, слушай, не понимаю, объясни, что с ним. Послушай, это 6-процентный кефир специально для холодника. Это был гимн холоднику и кефиру литовскому. И я такая говорю, господи, слушайте, вот это вот, ну это маньяки, которые... А меня это вообще умиляет. Вот, меня особенно умиляет, когда пропаганда говорит о разнообразии в белорусском. И я сразу... Недавно я наткнулся тоже в ТикТоке. Значит, сидят, это как ее, как Катерина, господи, забыл. Такая, ну, короче, ладно, не важно, и они про Польшу рассказывают. И они сказали, как в Польше страшное дело. В этом году просто, ну, потребительская корзина чуть ли не в 2 раза, и поляки бедные жалуются, и невыносимо. А потом, дальше опять листая ТикТок, следующий сюжет тоже на телевидении, значит, смотрите, как много всего, да, вот. И я просто, давайте вот я предлагаю всем время от времени в эту игру играть. Я просто, вот вы приезжаете куда-то, например, там, во Францию, включаете французское телевидение. И вообразите себе, там сидит ведущий в новостной, в программе новостей и по-французски рассказывает, как в Германии херово. Или, ну, где они, с кем они там граничат. Или как в Испании хреново. Вот в Испании к Рождеству выстроились очереди в магазинах, да, а вот в Париже нет. Вот просто вообразить себе это. Ну нет, это невозможно абсолютно. Или как на марсельском телевидении ходит корреспондент по магазинам и говорит, смотрите, у нас очень много сыра. 16 видов 16 видов сыра. Показывает это французским зрителям. И я думаю, господи, вот как... Слушай, ну любой французский зритель может дешево и очень просто оказаться в Испании и очень часто это делает. Совершенно прям незатратно, абсолютно. Ну, покажите мне вот прекрасные в глубинке. Я вот в маленьком городе Джовинаццо была, улетев туда и назад меньше, чем за 50 евро вне сезона. И, понимаете, там вот почему-то свежевыловленной рыбы в обычном супермаркете столько, и я стояла в этой очереди 8-й, и все передо мной ввели small talk и, и это были какие-то бабушки, пенсионерки, это было раннее утро субботы, и они такие, я вижу, что они там не очень одеты, такие прям для БТ, да? И она устрицы, говорит, вот разделайте мне вон ту рыбеху, а там такая рыбеха по 30 евро кило. И она... Ну, она живет свою лучшую жизнь, да, и вот на БТ можно сказать, А у что нас, бедная а у нас старушка рыбов заштопанный только авось. показывают, их Вот. не продают, их только показывают. В этом же- Помните Ну, этот такие мем? красивые. Я ж про посыл. То есть, вы понимаете, сидит человек, ему там, извините, зарплату урезали, или наоборот, не урезали, а повысили, но есть вопросы с ценами и так далее. И сидит человек такой, типа, он считает свою, а ему такой, подожди ты про свои деньги. В Польше посмотри, как хреново. И он такой, о, ну, Слав, выдохнул. Не, ну на самом деле, честно говоря, по-моему, это вообще ни на кого не работает. Они просто работают, потому что так работала советская пропаганда. Нужно было рассказывать, что Запад загнивает. Они тоже рассказывают, что Запад загнивает. Ну, Но был же железный занавес. Ты рассказывал Да. это людям, которые, Которые это не не видели и видели. А никогда здесь не люди это увидят. Этому видели. легко было поверить. Вы знаете, А теперь у Но нас на самом там деле этому и в Советском Союзе никто-то не верил. На самом деле все советские люди рвались на Запад и хотели туда уехать. И наоборот, советские люди считали, что на Западе рай. Ну, и там очень Но мне хорошо до сих пор живется. приходится бабушку переубеждать, что мне не нужно отправлять сюда продукты, что я могу сама отправить продукты, если надо. Но на кого-то все равно пропаганда работает. Я рассказал ту страшную историю, простите, что, но это действительно, это так есть мои. Я видел этих людей, держал их за руку. В Беларуси живут родители, папа с мамой, вот, девушки, и они абсолютно убеждены, что... А ребята эти вот здесь, они купили в Гданьске дом. У них BMW новая, большая. И они абсолютно убеждены, что когда они созваниваются вот из этого дома, вот, они говорят, ну, понятно, декорации там понаставили, а сами сидите в бомжатниках. Это факт медицинский. И когда приезжают внуки туда, приезжают, потом они приезжают сюда, и эти дедушка с бабушкой внукам говорят, что, типа, внуки говорят, мы едим нормально, у нас все хорошо в школе. Это вам, типа, промыли мозги так ваши родители? А на самом-то деле мы же знаем все, что у вас. Вы можете себе представить, какой уровень? Не, ну я думаю, что, конечно, есть клинические случаи, на которых это действует. Я имею в виду, что надо привести по бабушку, энергозатратам дедушку, пропаганды да, да. и эффекту они просто свозить куда-нибудь на Средиземное море, попоить, покормить, рыбов показать. Рыбов показать, да. А все равно это будет как в 45-м году в Германии, когда эти старушки приезжали на развалины концлагерей. Не верили. Американцы, вы настроили тут голливудских декораций. Ну ничего, по чуть-чуть. По чуть-чуть. Слушай, прекрасный есть рассказ Веллера. Человек мечтает поехать в Париж, приезжает туда, и это оказывается декорация. Он находит конец этого декорации. И рассказ заканчивается тем, что нет никакого Парижа, и не было никогда. Все, да, ну нет меня, все, успокойся. Да, мы живем плохо, да. Вот мы страдаем, все, бабушка, выдыхай. Я плачу в икру. Она поэтому такая соленая. Это мои слезы белорусские. Так, сейчас наступает... час истины. Я сейчас буду вас... Не пытать, не то слово, пытать, не то. Нет. Да вообще весь вечер пугается. Сначала шампанским, потом фотографиями. Теперь... Нет, сейчас, непонятно, сейчас... чем кормим, опять-таки, правильно? Кстати, еще и, да. Сейчас будет жесть. Вы, кстати, можете, ну, если вам мешает. Да, можно, да? Конечно, да. Сейчас я буду вас... В общем, я посрамлю вас. О, Константин, это называется игра. А. Да, это хорошо. Задумывалась как игра. Хорошо, мы сейчас будем играть, и я посрамлю вас в игре. Как экономических обозревателей. Вот вы... Есть же такое понятие потребительская корзина. В Беларуси вот человек приходит в магазин, что-то покупает, да, на самом таком бытовом уровне. Насколько вы, рассуждающие об экономической ситуации в Республике Беларусь, вообще осведомлены о том, что почем в этой стране сейчас? Слушай, я и в Польше не очень осведомлена, ну, честно говоря. Придется, я придется. Живя в Беларуси, был не осведомлен. Сейчас мы вам будем показывать картинки из Евроопта. Так. Ваша задача будет просто называть цену. Хотя бы приблизительно. Я понимаю, это очень сложно. Начнем мы с традиционного белорусского новогоднего напитка. Кока-кола, пожалуйста. А еще Кола есть? 1, да. Вот такой товар. Это 0,5. Я даже попробую сейчас. Я не знаю, сколько она стоит. Ужасную историю хочу рассказать. Моя мама ехала сюда, вот, в Польшу, и она зашла купить бутылочку Кока-Колы в магазине Duty Free, и там ей предложили, боже, 20 евро. Помнишь? А я тебе не рассказывал. В смысле? То есть за бутылочку Кока-Колы в магазине Duty Free с нее спросили там 20 евро. Почему? И причем в евро. Не знаю, потому что там была такая цена. Напиток газированный Кока-Кола. Но потом оказалось, что у нее белорусский паспорт, и тогда оказалось, что кола стоит, в общем, не столько. Так и сколько? Ну, вспоминай, Маховский, тогда вспоминай сколько. Вот я сейчас пытаюсь вспомнить, да. Напиток газированный Кока-Кола 1 литр. Товар удачи. Пожалуйста. А вы, вы вдвоем называйте, и мы посмотрим, кто из вас лучше. 3,5 рубля. 3,5, Оля. Ну, 3,5-4. Я не пью Кока-Колу вообще. Нет, надо все-таки другую цифру. Надо парировать. 3,5, Андрей? Ну, давайте 4. 4. Не знаю, пожалуйста. сколько она стоит. 2,99. Вообще коммунизм. Вот так, вот так. Вот живут ценорегулирование работает. Давайте там по порядочку, Игорек, я к режиссеру обращаюсь. Показывай, что у нас там еще. Картофель фермерский, серьезное дело. Это пожалуйста. Вкусно тебе, утвердительно кричат с этикетки. Да. Вам вкусно. Картофель фермер. Пожалуйста, какие варианты? А какой объем? Так, объем какой, да. Это только для варки. Там написано? Написано для варки, да. А, да, только для варки. Сырую не есть. Какие цены на картошку сейчас в Беларуси? А так объем какой? Ну. Сейчас скажу, сейчас скажу. 3 кг, 3 там кило. видно. 3 кило. 3 кило. Угу. Ну сколько, 3,50? Сейчас, подожди. 3,50? Подожди. Окей. Ну, но там мытый же картофель будет. Мытая. Это сложно, да, может быть, не, если Может быть и больше, да. Может быть больше, может быть 4,50 даже. 4,50. Ольга? 3,50. 3,50, хорошо. Смотрим. 4,84. Это хорошо, хорошо летите. Кто, кстати? Моховский молодец. 2-0 пока. Да. 2-0, жестко, жестко. Дальше. Не очень мытый. Не мытый, да? Немытая картошка. Просто картоха. А сколько кг? Картоха не мытая, сейчас скажу. Ну, за килограмм. Да. Ну, думаю, что 75 копеек. 75. 85. 85. Ольга наконец-то Ольга, да. Ольга 1 балл отвоевывает. Рубль себе, да. и 7. Колбаску дадим? Или что у нас там? Колбаска, пожалуйста, колбаска. Квадратная. Сейчас я вам скажу, что это за колбаска. Колбаса сырокопченая, мясной дуэт. Мясной дуэт. Высшего сорта 1 килограмм, пожалуйста. Цена за килограмм. За килограмм. Сколько? Черт, я такую даже покупал. Ну. Слушай, мне такую в СИЗО передавали. Какие разные истории. А, слушай, я себе ее передавал. Вполне белорусские обе. Он же покупал ее, он же и передавал. Ну так пусть он тогда и вспоминает. Тогда я должен знать, но это же было тогда. Я на самом деле потом довольно долго не ела колбасу вообще, потому что когда у тебя колбаса, это 90% твоего рациона, даже вкусная и хорошая. Я поняла, потом прям долго не ешь колбасу вообще. Я увидела, почему дуэт только что. Там кусок мяса и потом колбаса. Да, типа балыка и... Ну, такой, это не дуэт, это на подпевках. Такой Ульва Лещенко. Пожалуйста, цена за килограмм. Не, ну это, черт, не, я вот сейчас не назову, ну пусть будет 22 рубля. 22. Килограмм. 18. 18. 39,99. И это со скидкой. Ну, я покупал по 22. Надо указывать, конечно, еще сорт ее, да. Выше. Выше, выше, я же сказал, выше сорт. Не, так я же дело в том, что это уже даже покупал, я же ее знаю, да. А еще покажи что-нибудь, Игорек, нам. Слушай, блин, ну дорогущий. Горошек О, вундюэль. вот это, кстати, уже новогодний стол. Это да, важно да, сейчас. новогодний стол пошел. Горошек вундюэль. 3 злотых я покупала. Молодой, а кто молодой. выиграл в предыдущий? Андрюха. 3-1. Да. Хорошо. Горошек вундюэль. Слушай, 3 злотых я покупала. Ну, 3 злотых. В рублях. Белорусский горошек. Я даже не знаю, сколько он здесь. Горошек зеленый, ну, консервированный, вундюэль молодой. 400 граммов. Ну, пускай ранний будет, урожай еще. Хорошо, пускай будет... Ну, пускай будет 4,20. 4,20, Оля. 3,80. 3,80. 5,89. Андрей, ну вы как будто бы в Беларуси. 4,1. 4,1. Слушай, так а что я вчера взяла только 2 банки по 3 злотых? Я могу колдырить, в общем-то, передавая... А 3 злотых это что На метеозондах обратно, да? Это Они все равно гораздо. летят сюда. Ну, это 2,80 где-то, Это гораздо меньше, да. Да, и это евроопт. Это а как сейчас? А как пропагандистам вырезать этот кусок? А никак. Все. Кстати, это же намного меньше, да, это типа 2,80 будет. Ну, да вообще ни о чем. Я же говорю, вот больше? метеозонды да, ну, прилетают, и вы обратно запускаете с горошком. Нормально. А, ты поэтому и сказала 2,80, ты просто я пересчитала. Просто, ну, я решила, что он стоит примерно столько же. Слушай, я же пропаганду нашу тоже читаю иногда, видишь? Так, ананас консервированный давай. Или что там у тебя заготовлено? Ну, это уже... Микадо. Микита. В честь Микиты, да. Господи, пожалуйста. Ну, 5 рублей, не знаю. Ананасы консервированные Микадо, кольца, 580 миллилитров. Кольца Микадо получается. Кольца Микадо. 7,50. Как? 7,50? 7,50. Вообще рандомная лучше. цена. Ну, я говорю 5, но 5, я, 7. я 5. Я вы свой вы вчерашний что? шопинг. Это же роскошь. Вообще Это 5,1. Это китайские совершенно невкусные. Ну, да. Это 5,1. 12 рублей почти. 11,79. Слушайте, это совершенно невкусные ананасы. Естественно. Естественно. А никто не обещал, что будет вкусно. Обещали, что будет дорого. А что с мандаринами? Какие некрасивые. Я сообщу сейчас просто вводные данные. За килограмм клементин, Клементин Ворошилов, просто клементин, килограмм мандаринов, все. Фасовка 1-1,2 кг. Хорошо, 30% к цене бедронки и 8 рублей. Слушай, я даже не знаю, сколько. 8 рублей. Ну, я от бедронки считаю. Слушайте, я вот хожу, то хорошо, и ну более ладно, или менее. чтобы сказать по-другому, ну пусть будет 9 рублей. 9 рублей. Хорошо. Тут 5,2. Ну, хоть где-то. Да, 7 рублей, живем. Ну, 6,99, клементин в честь Слушайте, новогодней. ну это на самом деле, ну, в бедронке было дешевле, потому что я говорю, плюс 30% к бедронковской цене. Ну, то есть, да, да. То есть, получается, вы сказали, сколько... 7? Я сказала 7, да. И это 7, это вы прибавили к бедронковской Это 30. я прибавила 30% к цене бедронки, потому что в бедронке я покупала за 5,10, по-моему, или за 5 ровно. Фантастика. Вчера. Я не понимаю просто, как нам так сделать, как нам нам сделать, жить? чтобы нас все-таки вырезала пропаганда. Давно не вырезают уже никаких кусков. Ты скучаешь? Ну, курятина. Сам ты курятина. Да я не тебя, я... Петруха. Так, ладно, хорошо, сейчас скажу. О, а 15 тут рублей. Маховский 15 активизировал. рублей. 15 Сколько? рублей за килограмм. За килограмм. Тушка, я, может, вы описание не слышали. Тушка, охлажденная цыпленка бройлера Петруха, 1 кило. 12. Господи, неужели все так дорого в Беларуси? А? Вот наконец-то Да, ты что-то Маховский, да. сделал для Слушай, пропаганды в этой Нет, жизни. О, во, пожалуйста. 6,29. Вот есть что вырезать уже. Красная цена похожа на Красная цена. скидку. Ну и что? А что, не продаются, что ли? Не, ну Продается. окей, окей, 6,29. Все, красная цена. А Это, она, кстати, кстати, Покупаем на кстати, 1 плюс дороже, 1 и чем на бедронки. скидки. Ну, в общем, Да, Ой, да. дешевле, чем бедронки. Это, кстати, дешевле, Тушки, чем слушай, бедронки. цена регулирования на Тушки давно действует не на мясо покупала. вообще сейчас? На Да, птицу, конечно, да? и на колбасу Конечно, тоже, конечно, кстати. да. Ну все, так что, видишь, ну регулируют. смотри, как интересно. Маховский выиграл. То есть получается, что в следующий раз, когда к нам придет Андрей Маховский в гости, вы ему больше Ну ладно, верите. 5-4 нормальная тема. Нет, 6. Разгромно. Разгромно. Почему? Давайте я вам подолью. Не надо. Не, нормально. Ну, давайте. Желтые сливы, пишет тебе Алина, выразили недавно и на вот личбу не закрыли, а ты все пропустил. Не читаешь и притворяешься, что читаешь желтые Ну сливы. ладно, хорошо. Нет, Ладно. Слушайте, ну как бы дороговато, но опять-таки с белорусскими зарплатами по $1000 в среднем можно жить. Слушайте, ну, с польскими-то средними зарплатами. Это, Можно это было- жить еще лучше. если вы ждали табличку сарказм, в этой программе ее нет, сами додумывайте. Да. Я видел не так давно сообщение о том, что в Беларуси какой-то хрен чиновничий сказал, что врачи получают 3500. Да? Ну, такой, да, то есть, в принципе, можно курицей объесться. Слушай, ну, а здесь вот медики на СОРе говорят, что работать совершенно невыносимо, но стоит это 100 тысяч злотых в месяц. Что? Что? До 100 тысяч. Медик на СОР. Да. СОР — это такой наш экстренный как Не-не, бы это приемный покой, да? До. Не-не-не, Как меньше. это? И не Слушай, может, ну, ну, не потому может что, ну, быть. вот- Может, это на всех медиков Нет. в Польше? Не-не-не. Нет, Андрюх. Ну, Андрюх, ну, я слежу за дочка несколькими... работает же. Ну, почему, твоя дочка на СОРе работает? Ну, нет. Ну, нет. Ну, так, А сколько дочка зарабатывает? Ну, Ну, я не ориентир. помню, ну не 100 тысяч. Ну, Послушай, точно нет, не-не. СОР – это место, где не хотят работать поляки абсолютно. Это очень тяжело. Ну, просто, чтобы вы Сложная понимали, диагностика – это то, чего не хотят. И для того, чтобы хоть кто-то хотел, там можно. Вот абсолютно. Несколько белорусских блогеров прям пишут, что даже за такие деньги не хотят. 23,5 тысячи евро или 80 тысяч белорусских рублей. Просто чтобы вы понимали, что такое 100 тысяч злотых, я не верю в это. Что-то, мне кажется, это какая-то придумка. Да. Я разговаривал в начале, в 22 году, в 22-м мы поехали в мае, май 23-го. Я прошу прощения, я проверила у искусственного интеллекта. Отделение неотложной помощи относится к высоким зарплатам врачей скорой помощи в Польше, где наблюдается острый дефицит. Ставки могут достигать 108-150 тысяч злотых в месяц брутто. А, ну Да. бруто. Ну, соответственно, Но отними тем не налог, вот я тебе прошу золото. прощения, но все равно. 100 Есть. чистыми. Нормально, Да. 80 Даже если отнять 30 тысяч, 30% от них, Особенно Это если всё равно не в огромные Варшаве, деньги. Это очень большая нагрузка, это очень сложная работа. Ну, это, блин, круто. Это очень большая ответственность. Ну, это и круто. прям, да, это тяжело. Вау, сейчас в Беларуси просто заплакали врачи неотложек. Слушай, все врачи неотложек, они об этом знают, и это тема, которая очень Да. активно обсуждается. Да, Да. в Беларуси, конечно, врачом неотложки, ну, там очень низкие зарплаты, и там очень тяжелая работа. Ну, собственно говоря, Это везде любому врачу тяжелая работа. да. Неотложки — это тяжелая работа, да. Я со стоматологом разговаривал в мае 23 года. Мы приехали на Маювку. Маювка — это 3 выходных дня в мае, 1, 2, 3. И сняли домик. И домик этот под Варшавой имеет стоматолог. Семья стоматологов. Отец, ну, в смысле, батя, матя. Господи, бывает же такое счастье в семье. Представляешь, 3 стоматолога. Да, и сын. Прям чувствую, А как вот если 3 карман журналиста, не набивается, дай да, бог, да? деньгами сразу. Я Это спросил, как сколько брат и тишка. зарабатываете вы Хорошо, в среднем. В среднем, ну, они с женой, ну, они уже такие, им под 60 лет, свой кабинетик, ну, где-то около 15 тысяч евро в месяц. Плюс-минус, говорит, выходит, чистыми. Ну, то есть... Не после налога. убиваясь. М? Нормально работая, но не убиваясь. Так он владеет, ну, как бы он там, он не просто он Ну, владеет этой... Ну, опять, он не убивается. Не, при не, этом, не, он да? То есть обычная это не работа. то, что он там сидит там в налоговой или объясняется Не, там не, не, это самое, не. откупается от пожарных или еще какой-то... 30 в месяц евро, вот, да, чистыми как бы. Ну, такое, такое. Дорогие мои врачи всех специализаций в Беларуси, держитесь, дороженькие. Мы с вами. Мы тоста от вас ждем, от Да. двоих. На 26-й какие-то пожелания, чтобы мы за это выпили и будем Павлову уже. Я плохо говорю тосты, но, но у меня есть одно пожелание Давайте. на Новый год, я его придумал еще. У нас, как всегда, в программе же мне же надо как-то с Новым годом просто. Я его придумал для программы, и вот пусть все в Новом году будет оптимально. Оптимально. Слушайте, у меня другой тост. Зная, как мы все здесь работаем, чтобы у вас в новом году была одна хорошая работа и два выходных. Ну, в крайнем случае, две работы и один выходной, потому что добавление хотя бы чуть-чуть каждой последующей работы лишает полностью всех выходных, жизни. И, ну, мы все знаем, что это такое, тут можно никому из нас не рассказывать. В общем, одна хорошая работа, два выходных, ну и если можно, брат, зять или кто там еще, айтишник или стоматолог. Великолепно. Оптимально, я бы сказала. Спасибо вам большое. Это великолепный тост, дорогие. Дякую. Константин уже на СОР Он уже записывается, всё. а вакансии, Да. вакансии смотрит. Я... Ладно. Написали все-таки про Никиту, суки. Константин. Я ж думал, они люди, что-то осталось человеческое. Сливы? Написали? Ну, не, ну, фу, они перепостили. Я ж думал, что все-таки я им даже благодарен был в какой-то степени. Ну ладно. Слушай, ну зато они такие, какие они есть, и мы о них все знаем, мы не да. ошиблись. И всё. Они не то чтобы не оправдывали наших ожиданий, они, очевидно, оправдывают наши ожидания. Мы ждали дна, мы получили дно. Оптимально. Спасибо за то, что пришли. Спасибо за то, что пригласили. приходите к нам, в Приходите принципе, в целый следующем год. году, да. В эфиры. Это очень дорогого стоит, потому что на всякий случай пропагандисты вдруг не знают. Все наши эксперты работают бесплатно, приходят в студию бесплатно и делятся своей экспертизой. Поэтому мы очень вам благодарны, потому что вот За это... еду. Пожалуйста, можете даже бутылку с собой забрать. Знаешь, иногда даже хорошо, что нет денег. Все, что с тобой происходит, все по любви. Все по любви. Ну и просто хочется, чтобы вы тоже помнили, что то, что вы делаете, очень важно. Это просвещение очень важно. Поэтому Оно- аккуратненько, там такой снегопад намело. Так намело Берегите сегодня. себя, просто вы нам очень нужны. Сегодня после... Спасибо. Сегодня в этом, под Минском, как она называется? Смолевичах. Страшная авария Вообще какая, жуть. жуткая. Божечки, там так ужасно. Курган, Славы, где вот это вот. Вот, будьте аккуратны. И вас это тоже И касается. вы тоже. Все, пока. Счастливо. Пока. Перебиваемся. Та-дам-пам-пам. Піт Паўлаў, музыка Легенда! Франтмен НРМ, дзякую, дзякую, што завіталі на наш апошні святочны такі этэр. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй. Да дай хоць Что это значит «апошні»? Ну, У гэтым годзе. годзе, у гэтым Апошні годзе. это альбом НРМ, як вы ведаеце. Апошні альбом НРМ, які называется «Кропка». І я, дарэчы, як ўжо сівабароды дзед, прынес вам падаруначкі, але яны будуць крыху пазней. Але ў эфіры? В эфіры, натуральна. Ну а што, трэба ж Нават калі мы дрэнна вялі сябе ў гэтым годзе. А мне здаецца, што вы нядрэнна сабе паводзілі. Нормально паводзілі. Так сабе. Можна, Так можна сабе паводзілі. всё дараваць, дараваць всё, все хібы можна дараваць, таму што год быў такі. Такі, А які, так. а які ён быў для вас? Вось усё ж такі Як больш. змей, вось, да. Слухайте, ну ўжо надзей такіх не было, надзей не было, як тады, такіх досыць дзіцячых, якія былі на пачатку. Але ўсё ж такі былі змены палітычныя, былі нейкія, ну і здавалася, што можна спадзявацца на ўсё ж такі, ну, на нейкае развіццё, нейкі рух, Наперад. нават не наперад. Просто рух. Скажем так, рух у станоўчым накірунку. Бо мне здаецца, што зараз свет губляе накірунак менавіта. Вось, гэта звязана з тэхналагічным пераходам. Натуральна, што мы вот зараз супал тэхналагічны пераход. Магчыма, это звязаныя рэчы. Я пачынаю звязваць унутры сабе. Вы маеце на увазе чатик GPT? Ну, чатик GPT гэта вяршыня просто. Штучны інтэлігент. Блин, уже польская мова. Інтэлект. Штучны інтэлект уже лезе ў жыццё наше досыць даўно, і мне здаецца, што усе першыя спробы распазнавання вось гэтай шазамы, мелодыі і гэтак далей, і дапаможнікі розныя з тэкстамі, падказчыкі, гэта все былі штучны інтэлект, і першыя, калі кампутер пачаў граць у шахматы і гэтак далей. Просто зараз інтэрфейс наблізіў нас да таго, што мы можам чаціцца і нават размаўляць, і гэта ўжо выглядае практычна як размова з роботам, але мы в гэтым пераходзе ўжо досыць даўно, так што, ну, не трэба казаць, што это вот апошнія 3 гады. Не, яно Так, у досыць гэтым вы даўно. бачыце. Ну, не Тэхналагічны пераход я катастрофу, бачу. не катастрофу, так? Не, ніякай катастрофы. Натуральна, што будзе, напэўна, крызіс і рэцэсія, звязаная з тым, што шмат функцыяў будзе перададзена роботам і кампутарам, але гэта павысіць ну, нашу ўласную годнасць і будзе больш запатрабаваны чалавечы інтэлект. Спадзяемся, што так. Я малой кажу: чытай кніжкі, гэта вельмі, вельмі будзе А што, вы патрэбна. бачыце нейкі, увесь час у нас з'яўляліся вось гэтыя мыліцы ў якасці кампутараў, і яны толькі паляпшалі наше жыццё. Кожны раз все паляпшалася і паляпшалася. У маём юнацтве просто запісаць песню, записать, не просто поставить магнитофон и записать, а вот записать песню Студыі. патрэкава в студыі в нейкай, гэта тое, что аддзяляла, скажем, музыкаў, тых, хто уже трапіў в тэлевізор, ад тых, хто ніколі туды не трапіць, вот просто ніколі. І тут якасць матэрыялу, якасць песень, якасць артыстычная, нічога это не грала ніякай ролі. То бок ступень набліжанасці да, вось, да гэтых сродкаў вытворчасці, толькі яна грала ролю. І калі ты не трапляў туды, ты быў пазбаўлены этого шанса. Які Вось. б ты геніяльны не быў. Так, ну быў, напрыклад, вось такі Джиджи Кейл, вядомейшы такі амерыканскі аўтар, які недзе ў сябе на ранчу записывал вось гэтыя песенькі под гітарку. У яго быў нейкі мінімальны тэхналагічны ўзровень, а гэтыя песні потым рабіліся сусветнымі хітамі праз іншых аўтараў, праз Эрыка Клэптонов і іншых людзей, Кокейн там і всякие іншыя Якія песні, мелі доступ да якія мелі студый. ўжо доступ да вось Ну, гэтага ўсяго. І мне так пашанцавала ў жыцці, што я ў пэўны момант атрымаў доступ да ўсяго. І зараз, дарэчы, вось зараз я карыстаюся ну, досыць такім, не шмат хто з беларусаў мае доступ да вось гэтыя два-тры сродкі інфармацыі такого памеру, як ваш. Доступ да яго маюць, ну, мала хто, і я ізноў жа карыстаюся гэтай магчымасцю, каб прасунуць свае песні там ці сваю асобу, ці свае ідэі. А большасць людзей зараз мае гэтую ж самую магчымасць праз свае ўласныя ютубчыкі, тиктокі, інстаграмчыкі, і гэта вялікі здабытак, але гэта і вялікая канкурэнцыя для ўсіх для нас, там што колькасць матэрыялу зараз Ну, яна просто неверагодная была неверагодная. да Неверагодная, учорашняга так. дня. А зараз, калі з'явілася Суно, яна просто стала невыносная. Таму что я, ну, я калі слухаю гэты матэрыял, для мяне ён досыць мыльны такі і Ну, але ж пуставаты. вы чуеце, так, што гэта штучны інтэлект? Не, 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 ўжо не, не чу- глядзіце, глядзіце, я не думаю, што існуе эксперт, які можа дакладна... Не, напэўна, калі ўвесь час працаваць з Суна, можна, напэўна, адчуць, бо, напрыклад, тут гітару, гітарнае соло намаляваць ён не можа так, як я, напрыклад, магу сыграць. Яно так, ну, яно крышачку такое, ну, але ён можа взять маё ўласнае, і яго ўставіць і дэфармаваць яго. І это будзе сапраўднае соло, не згенераванае, а яно будзе сапраўднае, выцятае і, ну, і тут уже тут няма такога, што, напрыклад, я пачую. Не, ніхто не пачуе. Каб вы не згубілі сапраўднае, мы дасылаем вам лінк на YouTube канал Петапаўлава у ютубчыке, калі ласка, подписывайтесь абавязкова. Вось тады сапраўднае не згубіце. А што тычыцца Суна, я яшчэ там ім закідваю такія, ведаеце, рэчы. Чаму вось, напрыклад, маё творчасць у Суна геніальна, а там Марынка што напішаць, ну, нейкая лухта атрымоўваецца. Я, Вось. калі што, не пішу, гэта такія Ну. флірт. Што? Флірт. Які флірт? Што мне з тобой Я фліртаваць? пакуль што не в кантэксце, прабачце. Не Ну, яна глядзіце думае, што нашу я з ёй перадачу. фліртую. Я называю рэчы сваімі імёнамі, кажу, што яна бездарна музыку пішаць, а я Я кажу, што я таленавіты. і не пішу. Так это ж увогуле. Суна бездарна пішаць музыку. Ну, ладно, ладно. А, Не, это яна не умее пісаць прамты. Вось Прамты, дзе, да. вось дзе А я мізагінія. жартую. Я кажу, што я ім закидываю просто это, дакладныя маркі гітараў там, які Гібсон такой-то, так, Галахер на такой граў там ці хто. І ён тут, гэта працуе, насамрэч працуе. Ну, насамрэч, адрозніць запісаны Гібсон ад Вашбарна з тымі ж самымі датчыкамі немагчыма. Это ілюзія. Да? Гібсон не адрозніваецца ад Эпіфона, які в 10 разоў танней. Няма такога эксперта, які адрозніць в слепым тэсце. Гэта адна з легендаў, ад якіх я, дарэчы, пазбаўляю на сваіх уроках, онлайн-уроках людзей, каб яны не жылі... Глядзіце, каб навучыцца граць на інструменце, трэба перайсці некалькі бар'ераў, вось гэта легендзіраванне, што навучыцца граць на гітары, для этого трэба мець так званы талент, так званыя здольнасці і так званыя нейкія асабістасці, асобы. І вось я пазбаўляю людзей гэтых легендаў. І адна з іх, ну, на іншым узроўні, што абавязкова трэба мець вось гэты Гібсон альбо Фендер, альбо, ну, там, літаральна вось гэтыя дзве фірмы, а ўжо всё астатняе знаходзіцца, а сярод акустычных гітараў Мартин Тейлор. Нават я сам Тейлор ставлю ніжэй, сам я. Хаця я разумею, наколькі гэта, ну, якая гэта бессэнсоўная рэч, Бессэнсоўная. таму што, напрыклад, вось гэтая Ямаха, это самая легендарная акустычная гітара, напэўна, беларускага року, яна калісьці была набыта за 200 даляраў. Колькі ёй гадоў? Ну, вот ёй на ёй запісаны былі простыя словы, менавіта на ёй. Можна? Можна, калі ласка. Ты толькі там не Да, не круціце не ключи. круці. Бо я яшчэ граю. На гэтай гітары былі запісаны простыя словы. Простыя словы, простыя рэчы, хлеб на стале, полымя ў печы. Гэта так проста, гэта так добра, як з галавою залезці пад коўдру. На гэтай гітары... Ну, спада, ну что это такое, насамрэч? Ну, Я вам спяю яшчэ, спяю. Не, спяю. так это спойте. Ну, калі Сэрца. ласка, ну что, не, ну, а, я все, все. Ну, что это такое? Я Спокойно. сижу, и у меня уже полилось, пробачьте. Ну что? Спокойно. Я же пришел до вас. Ну, глядите, у нас есть Як мне сказалі, дарэчы, вось гэтыя прыўкрасныя людзі, што час ёсць. Час ёсць, але вы зараз ведаеце, што вы Але зрабілі? ж- Ведаеце вы, што- Спакойна, гэтая песня ёсць в інтэрнэціках, у вас ва ўсіх, Не. у выкананні самых лепшых артыстаў, у тым ліку і маім выкананні, напэўна. Просто гэтую песню калісьці для народнага альбома напісаў Міхал Анемпадыстаў і Лявон Вольскі. Вось. І вось гэтую аранжыроўку, якую вы зараз чулі, пачатак якой, зрабіў я адзіную песню для народнага альбома, якую запісаў і аранжаваў, была толькі гэтая. Вось. І яна чамусьці, толькі яна стала такой, ну, неверагодна Народнай. Народнай, да, толькі яна з народнага альбома. Хаця там на гэтую ролю прэтэндавала там прыкладна 30 песень. Вось. Я запісаў толькі яе. Але зараз просто мы пішам такую колькасць новага матэрыялу, што можете паслухаць арыгінал. Разумееце, яна была выканана мільярды і мільёны раз да неба і стала Але ж народнай. нам недастаткова. Ну, не, зараз вы так зрабілі, вось як падчас сексу я падумаў раптам пра газонакасілку. Вось і капец. Ну, это, ну, навошта? Нічога, будзе другі раунд. Будзе другі раунд. Я ў маім узросце. Спакойна, я старэйшы за вас. Спакуха! Спакуха. Ну, добра. Ну, спойце ўжо што-небудзь нам, калі ласка. Давайте я вам спею песню, з якой пачыналіся все мои дваравыя канцэрты, все-все в 20-м годзе. І на іх, ну, сярэдняя лічба людзей, якія былі на адным канцэрце, гэта была чалавек 300. Было як, напрыклад... Які двор гэта быў? Не, ну, напрыклад, вот этот, как он, Миллениум, ці вот на выездзе з Менска, там было 1005. 1005. А самый маленький концерт, там было человек 50. Вот были такие концерты, что было 50. Зайздрошчу вам гэтыя 50 чалавек. Вось. А в основном это было, ну, стоит двор, ну, 1500. В Новой Боровой, ну, там, 1000. Але из вокон. І яны- Пішуць, то бок- помню за філармоніяй на бульваре Мулявіна. А, дзе 31-я школа цікае там. А гэта наогул был выпадковы такі. Это нават не лічыцца. Я І не лічыцца двором. Глядзіце, я хочу просто назваць агульную лічбу. Канцэртаў было болей за 100. Ага. І калі взять лічбу 100 і памножыць на вось гэтыя 300, атрымаецца 30 тысяч, разумееце? Так што гэтыя песні, ну, хаця б по аднаму разу чулі 30 тысяч чалавек. Адзінае, што умовы былі самыя розныя. У некаторых месцах айцішнікі выставлялі апаратик, нават был чалавек, які круціў ручкі. А звычайна гэта было, што я выходзіў з кустоў, вось з гэтай гітарай, заўсёды з гэтай Менавіта гітарай. з ёй. Менавіта з ёй, да. Выходзіў з кустоў, яна вісела ў мяне на шыі і пачынаў Вы граць. былі адзетыя, так? Ну да, я был апрануты, да, я не выходзіў Апрануты, голы. Это было іншае шоу. Ну, добра. Зараз я вам спею песню, з якой все заўсёды пачыналось. Просто кожны, здаецца, канцэрт з этих сотен. Здаецца, зіма застанецца назаўсёды в нашым месцы. Здаецца, ніколі нас не сагрэе сонца бясконца. Яшчэ цэлы месяц. Гэта слота, гэта сцюжа і вецер. Напэўна, ніколі нас не сагрэе сонца. Напэўна, ніколі нас не сагрэе сонца. Дыск вуголлем тлее, неба край пачырванее, праз хмуры ранак прагляне дзень. Прамень, мы чакаем на першы прамень неба. Праз хмуры ранак прамень, Мы чакаем ранак, зяе як рана. На плошчах, на тратуарах. Памятаеш, як нас сагравала сонца? Я памятаю, сонца дыск вуголлем тлее, неба край пачырванее, праз хмуры ранак прагляне дзень прамень. Мы чакаем на першы прамень неба. Праз хмуры ранак прамень мы чакаем. Здаецца, зіма застанецца в нашым месцы, у нашых сэрцах. Здаецца, ніколі нас не сагрэе. Сонца дыск вуголлем тлее, неба край пачырванее, праз хмуры ранак прагляне дзень прамень. Мы чакаем на першы прамень неба. Праз хмуры ранак прамень мы чакаем. Дарэчы, кажуць, сёння ў Варшаве выглядала сонца, піша Вожык Патрыёт. Так. А это ж не выпадкова Here Comes the Sun, так? Не выпадкова. Не, не выпадкова. Добра, што вы пачулі і што вы гэта Ну, Так, нашы гледачы падкрэслілі. Справа ў тым, што гэта песня была напісана на замову, нават на дзве замовы. Я люблю расказваць гісторыю стварэння песні, мне здаецца, это вельмі цікава. Ой, слухайте, можна я вось уклінюся? Вы глядзелі фільм з Матка Боска, я не памятаю, як ён называецца, там, дзе тата, у яго, ну, як бы это мовіць, ён сходит с ума. Ну, і яго дачка, і яго ўсё пытаюцца забраць эту дачку, таму што ён уже там не такой. І там вось гэтыя бітлоўскія песні у мяне былі такім саундтрекам. І прыгадайце, калі ласка, гледачы зараз яны ўсё, ўсё это. Я Сэм называўся. Я Сэм. Пагляжу сёння. І там, значыць, адвакатша, якая змагалася за яго правы, калі ўжо там казалася, што ўсё, зараз ужо адбяруць эту дачку, яна кажа, нельга здавацца. Харрысону ўжо ўсе казалі, што ён ніколі нічога ўжо не сможа, і ён быў у крызісе ў творчым вельмі доўга, што ён нічога не сможа напісаць. І ён вось у адказ усім напісаў гэтую самую цудоўную песню «The Abbey Road», «Here Comes the Sun». Ну, то бок, вось такую я гісторыю чуў, што Харрысон сеў і сказаў, не, я ўсё ж такі яшчэ магу. І зрабіў вось такі хіт. Здаецца, што гэтая песня наогул была напісана, ну, для мяне, як для гітарыста, яна напісана проста сыходзячы з блин, няма кападастра. Няма кападастра. Яна была напісана, здаецца, нават не на гітары, а на укулеле. Здаецца, ён гойдаўся на арэлях у Эрика Клэптона у дворыку. І на укулеле вось на гэтым... Таму яна так высока напісана, і яна зграна на гітары з кападастрам на сёмым ладзе. І, карацей, канешне, гэта песня звыш цудоўная. Справа выглядала наступным чынам. До нас в госці ў Менск завітаў мой такі вялікі сябра, польскі мастак Павел Альтхамер. І ён у Польшы досыць знакавая такая велічыня. У мяне на маім, дарэчы, ютубчыку ёсць з ім вывяд в языку польскім. І Павел расказвае даволі цікавыя гісторыі са свайго жыцця. Ён даволі вядомы польскі мастак. Ён робіць акцыі. І мы ў Менску зрабілі вялізную такую акцыю. НРМ сыграл канцэрт, а ў канцы мы выйшлі ў залатых скафандрах сустракаць сонца. І мы шлі усім праспектам, мы выйшлі яшчэ ў цемры пасля канцэрта НРМ. Апошнюю песню мы гралі ў залатых скафандрах і перапранулі ў залатыя скафандры усіх гледачоў, хто быў у зале. Вось. І вся эта натоўп вываліўся на вуліцы, і мы шлі праспектам вось так на ўсход, бо там на гэтых дамах вялізныя мазаікі з залатымі людзьмі в залатых скафандрах. І мы шлі менавіта туды. І вось менты тады пад'ехалі адзін раз, другі, а уявіць сабе, значыцца, трэцяя гадзіна. Які год? Трэба гугліць. Ну, 2006, скажем. Ага, ну, добра. 2007, 2008. Так, прыкладна, прыкладна, прыкладна. так. Мгм. Вось, і мы ідзем праспектам, менты пад'язджаюць, одна машина, другая. І я так думаю, чаму яны не подходят? А потом думаю, а в голове это. Ён начальству, першы мент докладывае: «Тут, короче, это, Михалыч, тут, короче, по проспекту валят в золотых скафандрах инопланетяне, человек 500, идут посярод Говорит, это, что вы там нюхаете? Так, завтра, чтобы были оба у меня». І один так зрабіў, другі, трэці думает, хай спят. Хай ідуць, так. Вось. Цудоўна. А як гісторыя пачалася, вось, гісторыя стварэння гэтай песні? Мы святкавалі дзень нараджэння Вовы Цеслера. Не, мы с Вовам Цеслером і з Павлом Альтхамером прыехалі на дзень нараджэння аднаго вядомага байкера у Менску. І я там спяваў нейкія песні, і, між іншым, спел песню «Here Comes the Sun». Просто спел, як атрымалася. Я все ж таки не Джордж Харрисон, але неяк спел. Так спеў, што Павел падбег да мяне і кажа: «Напиши, калі ласка, для нас, для нашага супольнага праекту вось гэтую песню». Я кажу: «Ну добра, паспрабуй напісаць падобную песню». «Не, — кажа Павел, — не падобную. Напиши гэтую песню». І я кажу: «Как это я могу написать Ну вот так. гэтую песню?» Он кажа: «Что за проблема? Напиши гэтую песню». Такія заказчыкі. І я такі разгублены дызайн-бюро. прыйшоў да свайго тагачаснага прадзюсара, свайго і блізкага сябра, які, дарэчы, мне вельмі дапамагал, прадюсировал гэты альбом, і кажу: «Ну вось такая замова нейкая досыць дзікая, напісаць вось гэтую песню». А мой сябра кажа мне: «Так а что за праблема? Напиши». І ён мне нічога не больш нічога не казаў, але гэта як бы адчыніла вось гэтыя чакры мае. І я зразумеў, што мне трэба так і зрабіць. Першае, што я зрабіў, я зрабіў пераклад досыць вольны, і вось гэтая песня «Прамень», там досыць вольны пераклад. Менавіта гэта і ідэя, што хутка снег растане, што будуць яшчэ все будзе добра, все будзе окей. Першае. А другім заказчикам был музычны портал, я не памятаю, карацей, Гэта ў нас ужо страляюць, каб мы і спявалі. «Тузін хітоў», здаецца. Ну. Вось. І яны попросили мяне тады перакласці песню «Перемен». Перемен мы ждем, ждем, ждем перемен. Жгём. Жгем, да, мы жгем. Дарэчы, рускія яны не выгаворваюць палову літараў, і яны кажуць так: «Президент Пукин и экс-президент Медведев довели страну до предела». Приела. До предела не доводи. Вось. І я так, ну, я думаю, с натхненнем, ну, о, можна і перакласці песню, але ўсё ж таки такую песню, як «Перемен», там настолькі вось въелася вось гэтая рытмічная структура, вось гэта все. І я круціл, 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 думаю, ну, пераменаў мы чакаем, мы. І карацей, у мяне ўзнікла фраза «Прамень, мы чакаем на першы прамень». І карацей, песню «Перемен» я спяваю на расійскай мове, просто таму, што яна стала аднім з галоўных гімнаў нашай рэвалюцыі. Я яе так і спяваю, як яна гучала з усіх тачак. Я спяваю я на расійскам. А вось, у меня там есть на маім ютубчике урок, як граць гэтую песню. І я, дарэчы, на плошчы Перамен яе спявал, яшчэ Дзіма Бондаренко быў жывы, ён стаяў вось тут, і я спявал песню «Перемен» для плошчы Перамена, якая так і будзе называцца, калі мы вернемся. Спадар Піт, нас зараз заблакуюць Да. у інтэрнетах, таму што мы не не, ну, спяваем у свет. Гледачы дакладна, гледачы дакладна Ужо вілы падніма падымаюць. вілы падымуць. Так, так, так. Давайте все ж таки спевать. Спевайте Давайте, все, давайте. что хотите. Вось. Што Давайте я спяваць? тады вас азнаёмлю. Гэта была песня з альбома НРМ ДПБЧ, які вы не чулі, гледачы. Вось вы вот крычыце, што трэба спяваць, а вы ж вот не А самі слухаеце. не ведаеце. Я для вас пишу альбомамі, вот выдаю музыку, а Херачу, вы прабач. не слухаеце. І не трэба мне вот сюды тэлефанаваць. Я зараз в эфир, я вот зараз отключаю вас. Я гук отключил. Гледачы? Дысцыплінавана. Гледачы? Гледачы, гледачы. Вы все гледачы. Вось. Я напісаў для вас цыкл песень. Дарэчы, мою ідэю скралі. Ладно, потым раскажу. Так, дзякую. Цыкл песень мае назву «Зброя, золата, кабеты». Гэта цэлы альбом, і это саундтрек для фільма і серыяла, прысвечана падзеям 100гадовай даўніны на Беларусі. Але я пачаў пісаць яшчэ недзе ў 14 годзе, а зараз ужо 26. І вось кожныя вось гэтыя 100 год, это адлегласць. Это мои падзеі пачынаюцца яшчэ з Першай сусветнай вайны, і вось яны ўсё доўжацца, доўжацца. І вось галоўныя героі — это беларускія хлопцы, якія апынуліся вось в гэтым між гранічі і міжчасоўі, вось в гэтым. Калі трэба было взять зброю в руки і стаць законам для саміх сабе. Вось гэта значна больш цікавая гісторыя, чым амерыканская прахібіцыя ці там яшчэ штосьці. Гэта наша гісторыя. І вось гэтыя гераічныя людзі, яны стварылі гераічны сусвет, пра які я і напісаў цыкл песень. І вось на титрах фільма, вы ўваходзіце в кінотэатр, там кадры з сезона нарезана з першага, і гучыць гераічная песня. Крочым у ноч, зброя ў кішэнях, нас гоняць, скуюць па абодва бакі. Для іх мы не людзі, для іх мы мішэні. Так, мы не людзі, мы шэрыя цені. Так, мы не людзі, мы ночы багі. І цягнуць нас па свеце хмельныя салодкія словы. В ушах свистає ветер. Зброя, золото, кабеты. Імкнемся нячутна, як цені, як здані, нібыта адно да аднога прыкуты. Сем зорак в нябёсах, сем набояў у нагане, апошні набой сабе пакідаем. Не варта, каб бачылі нашы пакуты. І цягнуць нас па свеце хмельныя салодкія словы. В ушах свистає ветер. Зброя, золото, кабеты. Зброя, золото, кабеты. Зброя, золото, кабеты. Вау. Ну не ж такой герой. Пасля гэтага хочется фотку одну показать. Покажите. Ну покажи. Покажите фотку. Хотелось побачить. Oh my God. Oh my God. Ну пасля такой песні мне падаецца, что гэта Магутны самая Божа, не oh my God, а магутны Божа. адэкватная фотка. Это вы расскажите. Гэта я. Это вы. Першае Гэта таксама лето, першае лето войны, першае лето войны. Я у полку Калино... Нет, это другое лето войны. Я у полку Калиновского на базе тренировки рекрутов. Гэта уже пасля канцэрта, першы канцэрт быў на іх базе под Киевом, а гэта на базе рекрутаў занятак. У меня все по блаце, як вы бачыце, як вы все бачыце. По блаце? Ну да, по блате. А вы не ведаеце, вы молодые. А что такое блат? В Советском Союзе Я ведаю, что такое блат. Не, мы ведаем, гэта як по Что блаце? там по блаце у По вас? блаце заняткі праводзіў камандзір полка. А, з вами. Не нейкі сержант, не нейкі камандзір взвода, не. Камандзір полка праводзіў заняткі. І у мяне ёсць видос от этого Белсата, як ён... Я ж таксама калісьці быў старшыной ВДВ, і я шмат чаго умею і знаю, але зараз гэтыя все нормы крышачку змяніліся. Сучасная вайна, яна адрозніваецца ад таго, да чаго рыхтавалі нас калісьці, савецкіх десантнікаў, галаварэзаў Кремля. Зараз все по-іншаму. Звязана это з тым, што ёсць броня, Тым, што все па-іншаму крыху выглядае, таму зараз то, чаму вучылі нас, зараз все выглядае па-іншаму. Зараз трэба прымаць кулі менавіта на браню. Карацей, все крышку змянілася. Таму гэтыя заняткі, адзіны гэты занятак в асноўным ён был зроблены для таго, каб памяняць маю ўласную свядомасць, хаця б прынцыпы зразумець. Ну давайте працягваць песні, таму что і ведаеце. Можа, ёсць нешта святочнае, навагодняе, бо будзе такая нарэзка навагодняя. І у нас тут Нарэзка зброя. у талерке будзе. Не, ну які год, такі ну, і песні, все Ну, я зразумела. напісаў калісь тады ў першы год нашай рэвалюцыі, я напісаў выпадкова. Выпадкова напісаў, мне Я могу здавалася, што выпадкова напісаць- уступіць куда-нибудь на вуліцы. Мне здавалася, што напісаць калядную песню немагчыма просто. Ну, і вось гэтыя ўдалыя прыклады у Аббы ці там у Джорджа Майкла, вось гэтыя дзве-тры святочныя песні, якія ёсць, ці вось гэтыя ўжо такія завязлыя Jingle Bells ці там Feliz Navidad, вось гэтыя песні, гэта такія ўжо выпадковасці. Таму мы заўсёды спявалі гэтую энрэмаўскую, як там она? Мела мамка тры сыночкі, мела мамка тры сыночкі, мела мамка тры сыночкі, ой, каляду, калядзец. Всталі яны ранюсенька, ой, каляду, калядзец, умыліся белюсенька, ой, каляду, калядзец. Поехали до вельместа, ой, каляду, калядзец, выбирать тры невесты, ой, каляду, калядзец. Мы спявалі звычайна гэтую песню, і нам здавалася, што этого досыць. Вось. Але здарылася так, што перад 2000 годам быў ужо даволі значны поспех народнага альбома. І мы запісалі цэлы альбом калядных песень «Святы вечар 2000». Там галоўнай базай для этого был гурт НРМ, але і тагачасны гурт Крыві, у якім я таксама граў. І да нас далучыўся яшчэ і Саша Памідораў. Вось, і, Ведаем был, такого. і было створана цэлы альбом песень, здаецца, 12, 6 традыцыйных, вось гэтыя «Тихая ночь», «Аве Мария». А вы «Тихую ночь» не сыграете нам? Не, не сыграю. Не, я вам іншае сыграю. Ну, давайте. Да. Я вам сыграю. Вось. І мы з Сашам Памідоравым, дарэчы, сустракаліся. Дарэчы, «Цуд на каляды», які нам пеў Памідораў, ён таксама ў гэтым альбоме, калі не памыляюся, ёсць. Так. І у мяне зараз вот выйдзе, заўтра выйдзе праграма, дзе ён расказвае гісторыю стварэння гэтай песні. І мы з ім запісалі нашу варшавскую версію. Але я выпадкова перад тым, напэўна, 20-21 годам напісаў сам калядную песню. Напісалася яна, калі я глядзеў перадкалядны эфір са Стасікам Белкоўскім. Ён прачытаў, а ён любіць чытаць вершы в сваіх эфірах. І ён прачытаў верш. Гэта расійскі Расійскі блогер, вядомы. палітолог вось гэты. Ну так. Так. Ну, У яго такі вайб, што мне заўсёды падавалася, што это менскі хлопец. Вот шчыра вам скажу. Стасік Белковскі падобны на маіх сяброў. Вот у мяне ёсць такія Ён сябры. мог бы быць менскім хлопцам. Ён мог бы быць менскім хлопцам. Вот, да, шкада, што ён маскоўскі хлопец, конечно. Але ён прачытаў верш Марыны Цветаевай, і мне падалося, што гэты верш патрабуе майго Умяшальніцтва. Умяшальніцтва абавязковага, да, майго дотыку. Вось. І у мяне А які верш-то? А вы зараз пачуеце, А, толькі ў добра. перакладзе. Давайте ўжо. Да. І ў мяне атрымалася калядная песня, якая, дарэчы, Калядная песня на верш Цветаевай. Паслухаем. Ну. Ну, зараз уже не это уже мой верш. Я все прысабечваю. Значит, вы самі ноты, яны ўжо калядныя. Гэта вальсок. Сустрэнем прыйшоўшага з нічкай. Ціхім і ветлым агнём, ніводнага цяжкага ўздыху. Вольна дыхаем, яркага свету не трэба, лямпу прыкруцім зусім, толькі аб лепшым ні позірку, ні зроку аб ім. Станем зноўку братамі, абдымкі свае ўзмацнім, аб сышоўшым ні слова, ні слова аб ім. Няхай у хваляванні бяспечным год паддасца нам днём, толькі не думкі аб вечным, не думкі аб ім. Станем сёстрамі зноўку, абдымкі яшчэ ўзмацнім, аб сышоўшым ні слова, ні слова аб ім. Сустрэнем прыйшоўшага з нічкай ціхім і ветлым агнём, ніводнага ўздыху потай, вольна дыхаем, бліжэй адно да аднога, абдымкі яшчэ ўзмацнім, аб сышоўшым ні слова, ні слова аб ім. Не, не. Шмат словаў аб ім было сказана у гэтых этэрах святочных. Да, неяк так. Не ведаю. Не ведаю, што А ёсць сказаць. што-нибудь пра надзею? Про надзею? Мои все песни про надзею. Ага. Асабліва вось першая была та. Все, да, в іх яны все з сумнымі тэкстамі. Я прабачаюся, ну, Не, я, так, не, ну, слухайте, я такі такі год. артист, Не, што- слухайте, ну, як то кажуць, ведалі, каго звалі. Я такі артист, што мае песні, калі я спрабую в жыцці жартаваць, можа атрымацца смешна, але калі я спрабую напісаць песню жартоўную, у мяне ёсць одна жартоўная песня з альбома «Гарадскіх», яна напісана не ад мяне, а як бы ад майго персонажа. А персонаж такі, ну, вось, паслухайце песню «Карамба». Яна, дарэчы, напісана часткова на гішпанскай мове, і гэты персонаж, ён, здаецца, перабраў такого лёгкага чырвонага вінца перабраў. Вось. І вось это адзіная моя спроба напісаць песню, ну, такую жартоўную. Але мне здаецца, што жарт, ён самы лепшы жарт, ён існуе ў момант, калі ён з'яўляецца і вымаўляецца. Пры паўторы любы анекдот, любы жарт пачынае быць такім грувасткім. А песня, Дзедавым, дзедавым. а жартоўная песня, там же увесь час трэба паўтаряць адзін і той же жарт. І разумееце, вось гэты жарт праз бясконцае паўтарэнне звычайна робіцца такім ну, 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 гэта як не мы ведаем. такой уже банальностью, что уже невыносно просто это слухать, але мы вымушаны слухать, потому что мы уже прызвычаліся до этой мелодии, до этой песни, до этого, до всего гэта. Вось. І Ну, давайте я вам спяю ну, песню, ну. не сваю, але якую я прысабечыў. Я шмат чаго прысабечваю і раблю сваім. Это ж норма Гэта для- ёсць прынцып кантрабандызма. Для мастака Вось. норма. А вось гэты «Зброя, золата, кабеты», ён шмат чым был інспіраваны такім аўтарам Сергеем Пясецкім. Гэта был такі менскі хлопец. Дарэчы, здарыўся цуд в гэтым вот месяц таму адбылося перапахаванне. Сергея Пясецкага перавезлі з Вялікай Брытаніі на ягоную другую гістарычную радзіму у Польшчу, у якой ён, здаецца, не вельмі та і пажыў. Толькі пасядзеў 15 год у турме, а ён тут ніколі не жыў. Але ягонай духоўнай радзімай стала Польшча. Ён напісаў на польскай мове вось гэтыя раманы прыгодніцкія, «Каханак вялікай Пра мядзведзіцы», кантрабандыстаў, пра там, кантрабандыстаў, цудоўныя так. рэчы, ну. І вось я натхніўся ягонымі раманамі, у тым ліку стварыў свой власны цыкл «Зброя, золата, кабеты». І калі я хацеў намаляваць партрэт майго героя, я спачатку хацеў яго намаляваць сам, але мае сябры Міхал Анемпадыстаў і Кася Камоцкая зрабілі это настолькі добра, што я вырашыў просто прысабечыць песню з народнага альбома. І зараз я вам намалюю партрэт. Давайте. А у кантрабандыста блакітныя вочы. Ён працуе ўночы, робіць чорную справу, парушаючы права і закон крымінальны, праз граніцу цягае кантрабандны тавар. А у кантрабандыста сталёвыя нервы. Ён гуляе ў цемры у небяспечныя гульні, і драпежная куля нецярпліва чакае, каб нарэшце спаткацца, каб напіцца крыві. А тут на памежжы каменныя вежы, жалезныя дзверы, замкі і засовы, таемныя пасткі, падземныя сховы, маўклівыя маскі на тварах аховы. А у кантрабандыста есть адкуль і замова, не баіцца ён змовы і таемнае пасткі. Не баіцца суддзі ён, не баіцца ён кратаў, ён за кратаў да хаты всё адно уцячэ. На памежжы каменныя вежы, жалезныя дзверы, замкі і засовы, таемныя пасткі, падземныя сховы, маўклівыя маскі на тварах аховы. Ім сэрцы і душы аплецены дротам і токам атручана кроў. А ў кантрабандыста ёсць на сэрцы наколка, там ключы ды іголка і кажанавы крылы. Ён турэмныя дзверы тым ключом адмыкае і ў цемры знікае, і ў цемры знікае. А тут на памежжы каменныя вежы, жалезныя дзверы, замкі і засовы, таемныя пасткі, падземныя сховы, маўклівыя маскі на тварах аховы. Кантрабандысты, метазандысты Метазандысты. Гэта жартуюць мог бы- у нас у чаціку. Магло б стаць гімнам Актуалачка. для «Амерыканцы Ну. пошли нах». Ну, это цудоўна такая. Ну не, нашы кантрабандысты, яны нашы, разумееце, у іх былі нейкія маральныя арыенціры. Гэта у іх- ты, як Сергей Пісецкі. У Сергея Пісецкага ў гэты момант не было ніякіх маральных арыентыраў. Ён был звычайным дэзарыентаваным маладым чалавекам, авантурнікам. Але ягоны шлях настолькі цікавы і захапляльны, як можна вось з такога крымінальнага падлетка ператварыцца у пісьменніка на Я амаль усяго Пясецкая перачытала, піша нам Шыпшыны. глядачка. Так. Мару, каб нехта зладзіў фільм па яго раманах. Это я. «Ракаў побач». Я ўжо фільм пачаў здымаць, дарэчы. Сур'ёзна? Так. Насамрэч, ну, Я насамрэч пачаў «Мастацкая здымаць. стужка»? «Мастацкая стужка», да, вось по гэтым сцэнары. Але глядзіце, сцэнар будзе вось тут, а я здымаю бочныя эпізоды. В сваіх кліпах, вось, напрыклад, у меня ёсць песня «Каханак вялікай мядзведзіцы» і кліп на яе. Там я ў якасці вось гэтага кантрабандыста, і там вельмі выразная сітуацыя. Потым ёсць песня «Вараны коню», і там мой сын грае вось гэта маладога ваяра, які развітваецца са сваёй жонкай, едзе на вайну. Таму што, як вядома, Пясецкі, калі бальшавікі прыйшлі ў Менск, настала, там 3 раза мянялася ўлада, ён піша сам, што ён пайшоў з беларускімі хлопцамі ў партызанскі атряд «Зялёны дуб». То бок ён прыняў свядома гэты выбар, вось гэты чалавек. Таму я ўжо пачаў здымаць гэты фільм. У мяне нават ёсць васьміхвілінны ўжо эпізод сняты. Дык гэта, прабачце, па яго Не. кнігах ці пра Пясецкага? Гэта зусім не па ягоных кнігах, это ў ягоным вайбе. А, такое. Ілюстраваць ягоныя фільмы, дарэчы, ёсць ужо вялікая колькасць спробаў, все неўдалыя. Самае смешнае — гэта італьянскі серыял, паспрабуй па-італьянску сказаць: «L'amante di Orso Maggiore», «Каханак вялікай мядзведзіцы». Там дзеянні пераносяцца на Сіцылію. Кантрабандысты, ну, каб італьянцам было зразумела, беларускія кантрабандысты, там няма лясоў, там няма балотаў на Сіцыліі, там ёсць толькі каменаломні і катакомбы. І вось там хаваюцца гэтыя беларускія кантрабандысты. А все астатнія вось гэтыя дзеючыя асобы, нават іхныя прозвішчы беларускія. А палякі снялі в 84-м фільм «Кантрабандысты», «Przemytnicy», але яны в апошнім такім прыступе паліткарэктнасці і боязні Савецкага Саюзу яны перанеслі дзеянне з савецка-польскай мяжы на польска-румынскую мяжу. І таксама все это разбурае вось, Ну, так. все это разбурае для нас адчуванне. І сэнсы. Таму, канешне, я вельмі шмат зрабіў. Я ёсць на расійскім перакладзе «Любовник большой медведицы». Что вы так это, мову расійскую уже? Такая она уже. Глядзіце, мы, беларусы, размаўляем па-расейску, беларускім расійскім. Но. І у нас есть дзеканье, цеканье, там ёсць асаблівасці і фанетычныя, і лексічныя. Русские разговаривают совершенно по-другому. И это сразу надо подчеркнуть. Подчеркнуть всеми способами, которые нам доступны и недоступны. И коли мы разговариваем, если мы разговариваем по-русски, мы даже можем по-белорусски разговаривать. Ребят, вообще, вот я вам скажу, ребят, Понесла, вот только без обид. понесла легенду. Ребят, только без обид. Да. Вот, ребят, все это очень прикольно, да, вот это все, вот это ваша мова, да, вот эти ваши вышиванки, да, это, ребят, это дико прикольно вообще. Диалект Ребят, русского языка. только без обид, ребят. Вот все то же самое, только по-русски. Ребят. Гаварыце па-нармальнаму. Без обид, да. Ой, Учите русский ладно. язык, пригодится. Все, Слухайте, давайте. так, наш этэр ужо амаль скончыўся, але ж Всё. мы вас не можем отпустить вас Толькі без фінальнай песня песні, але ж да гэтага дагэтуль попросім вас, ну, нешта пажадаць Тосцік, нам усім. Тосцік, Тосцік. Чакайце, чакайце. А, вы ж з падарункамі не, там. Во-во-во-во. Па-першае, у мяне ёсць абавязак. Я Каго? только что был, у меня был концерт в шелтере. Так. То есть яны зараз нас глядзяць всем шелтером. Так. Вітаем вас, наши, даражэнькія. Тыя, хто Вызваленыя, сядзелі, да. палітзняволеныя. Так, Шелтер вітаем вас. в Варшаве, фонд «Притуляй мяне». Так, Ну, это Ганна Федаронак. так, Вось. так, это строчечка з шелтер. Наві. Притуляй мяне. Та-та-та. Вось. Яны, я вам передаю прывітанне, я толькі што у вас был. Гэта ад іх, яны мне навалілі цэлы заплечнік нейкіх падарункаў. Але я прыехаў да іх з падарункамі і да вас з падарункамі. Давайте. Ну, Кожны атрымаў з іх вось такую паштоўку. Гэта дызайн альбома НРМ апошні. Ён выйшаў, ён ёсць в доступе. Давайте. Не, вы па блаце атрымаеце значна лепшы падарунак. А кому это? Ну, гэта таксама вам, але гэта Ведаеце, У студыі гэта застанецца. гледача, это застаецца ў студыі. Гэта CD, вельмі карысная рэч, калі у вас ёсць стары А плытак нема? Плыткі. Вінілы мне написали, будуць пасля 16-го. Таму Чакаем. все пішыце на мои сродкі масавай інфармацыі. Дайте мне, калі ласка, Секунду, секунду, секунду. Вы атрымаеце тое, што я для вас. Бо ні ў кого. Толькі скажите, у вас М ці Л? Ну, у мяне L. L. XS. У мяне Вось XL глядзіце. нават. Вось гэта О, тэшулька. вайме. Ну, это маленькая мне будзе. Не, гэта Элька. Ой, ну что это за каш? Это Элька. Да будет табе нормально. Я, дарэчы, на сябе напяливаю. Я пялю на сабе. Халера, можа і можа і будзе сядзець. Можа, напяліш ты? Ну, не, так я так ці іначай заберу. Ой, тэр? Ну, Вось. Я бы хацеў в этэры. Так. Дзякуй. А для вас я тэшулькі не. Ну, дарэчы, ёсць чорнага коль. А, Супер, яна гэта для мяне. Але яна, здаецца, Мне толькі в белая якасці больш падабаецца. Оверсайз в гэта для якасці мяне. піжамы. Толькі Супер. калі. Я толькі такі на і нашу. В якасці Ну, цудоўна. піжамы. Я беру. Слухай, Ну вось, глядзіце, гэта той самы дызайн, які выкарыстаны в дызайне альбома. Тады для вас чорна Цудоўна, дзякуй вялікі. в якасці піжамы. Всё. Больш за маю, не? Так, так, гэта так модна. Так модна. Класычны дызайн, конечно, белый. Так. Дайте мне эту открытку, потому что Вось вам вось гэта. это у нас застаецца тут. Так, Открытка ні у кого ні, ні, я нема. у вас там в коридоре скраў маркер, Ага. я І подпишу, подпіс. Дзякуй. подпишу. Костя. Маринка. Я просто напишу. Яшчэ 2025 вось. Каб перадарыць змог, калі што. А, І калі прычэпіш на лядоўню. Тебе ёсць І, яшчэ дарэчы, адзін, можна адзін дзень, каб... напісаць з этой паштоўкі ліфт, ліст, Яна яшчэ нам патрабуецца. ліст Апошняя палітвязня. песня. І для вас таксама. а чого А не вы підписано? падпішыце? Ага, падпішу. Ні у кого, ні у одного ведуча у свеце адначасова нема паштоўкі ад Павлова і Вольска. Вот так. Дзякуй. А, так, ёсць у нас. Якія б вы там не былі, там, я не, у вас там стасункі з ім, мне да халеры, што вы. Ну, у нас няма ніякіх стасункаў, але стаўленне вельмі станоўчае. Ну, так а чаму одна легенда будзе? Стасункі і для Дзякуй вас вялікі. таксама. Калі знойдзеце ў чым паслухаць, то альбо можете набыць сидзером. Так уже Нет, так тут я есть на студии. дачке Плытки чу. Я плыточку мне. А, у меня есть. У Всё, вас всё, есть уже. всё. У вас И всё чакаю есть? плыточку. Так. Ну і з падарункамі пакончана. Глядзіце, я шмат песень не спел, якія хацеў. Але я Болтали мы много. Але я спяю адзіную песню с этого альбома, адзіную, якая можа быць спета в З это, калядным- это, з это. з гэтага з этого. альбома, з альбома апошняй. Гэта апошняя песня апошняга альбома НРМ. І яна калыханка, калыханка для нашага горада. Наш горад шмат хто, у тым ліку Артур Клінаў, называюць горадам сонца. Але Гэта мне наш горад, які горад сонца, мне чамусьці падаецца, што это горад сон, што ён яшчэ спіць, што ён яшчэ не прачнуўся. Ён у 20-м годзе першы раз паспрабаваў прачнуцца, Расплюшчыў вочы. расплюшчыў вочы, зараз ізноў ён у спячцы. 5 хвілінак кажа, яшчэ 5 хвілінак. Ну, хопіць, на песню хопіць. А тады можа яшчэ што Не, горад кажа. А, горад? Лёгся обратно і кажа, А, я яшчэ думал, ты 5 про эфир. хвілінак. Песня называется «Город сон ца». З вялікай. Так, і ца з вялікай. Вось. І менавіта я падкрэслю, што ён горад сон. І гэта песня калыханка. Гэта песня, гісторыя яе стварэння, я вам расказваць всю не буду. Яна дапісвалася, апошні куплет уже тут у Варшаве. Але гэта просто апісанне майго вяртання 16 жніўня, вяртання да хаты позна ўвечары. Я баяўся ісці да хаты пасля этого майго выступа перад АМОНам. І я вагаўся, а потым зразумеў, што альбо я вяртаюся да хаты, альбо трэба адразу в лес і куды-небудзь пераходзіць мяжу. І вось я вяртаўся да хаты, і горад уже засынаў, і вось напісалася такая калыханка майму гораду, нашаму гораду. Крочу наперад самотнымі праспектамі, таюць ліхтары і плавіцца асфальт, як свечкі, тралейбусы ў парк, крокі ў кіламетры, і можна на таксоўцы, а можна праз двары, вось тут секчы, спі, засынай, горад сонца. Спі, засынай, горад сон. Спі, засынай, горад сонца. Спі, засынай, горад сон. За спіны дагарае плошча Тарайкоўскага, ветразі каскаду, стэла і палац спорту. За спінай гітара не грэе, прыспешваю дадому. Плошча Пераменаў, бульвар на Каліноўскага. Дадому, да порту, спі, засынай, горад сонца. Спі, засынай, горад сон. Спі, засынай, горад сонца. Спі, засынай, горад сон. І толькі ў снах я вяртаюсь туды. Толькі ў сне я зноўку тут. Толькі снег замятае сляды. І нават узімку птушкі ў вырай лятуць. Крочу наперад самотнымі прашпектамі. Таюць ліхтары і плавіцца асфальт, як свечкі. Вырай, не рай, іншая краіна, іншыя маршруты. І толькі ад сабе не збегчы. Спі, засынай, горад сонца. Спі, засынай, горад сон. І тут мусяць спяваць усе. Раз, два, тры. Спі, засынай, горад сонца. Мужчынская партыя такая. Спі, засынай, горад сон. Спі, засынай, горад сонца. Спі, засынай, горад сон. А жаночая такая. Спі, засынай, горад сонца. Спі, засынай, горад сон. Без всяких псам. Вялікі вам дзякуй. Дзякую вам. І вам шчыры дзякуй. Спадзяюся, што мы яшчэ ўбачымся ў гэтым годзе. І я спадзяюся, што Новы год усё ж такі будзе, ён прынясе нам надзею і перамены. Я спадзяюся, што так і будзе. Наступным годзе ў Менску. Глядзіце, На я, вуліцы. А, о, чакай, гітара. Гітара. Я больш не буду такім бяздумным аптымістам. Але мне здаецца, што аптыміст — гэта добра інфармаваны песіміст. Ну, так. Мой аптымі... Не, не, звычайна кажуць наадварот. А. Звычайна кажуць наадварот. Але я лічу, што калі не шукаць крыніцы для аптымізма, то можна, па-першае, просто тупо здохнуць, а па-другое, усё, што адбываецца, усё ж такі всяляе ў мяне даволі моцны аптымізм. Усё, што адбываецца са мной, з намі, з усімі, са светам. Просто вось гэты крызіс, які старыя тупыя мудакі усугубілі, ён прывёў вось да таго, што з намі зараз адбываецца. Але я веру у чалавецтва, я веру у тое, што дабро заўжды перамагае, таму што наш свет, на мой погляд, усё ж такі ссоўваецца у бок падвышэння маралі. Усё ж такі мы не забіваем і не гвалтуем адно аднога на вуліцах. Усё ж такі ёсць Пакуль яшчэ так. Не, не пакуль яшчэ, а просто мы не робім гэтага. Вось і тое, што мы пра сабе хочам думаць, вось, сярод гэтых пастулатаў усё толькі самае добрае. І таму я менавіта ў гэта веру, і таму За гэта я п'ю. вып'ю менавіта, я вып'ю менавіта за тое, каб в наступным годзе нас чакалі станоўчыя перамены. Дзякую вам за гэта. У мяне Меня на самой апошняя- справе ёсць месца аптымізму, але ж гэты аптымізм у мяне нараджаецца толькі з нашымі людзьмі і з нашай салідарнасцю і з тым, пачакай, што ну, калі ласка, мне ну, трэба задаць гэтае пытанне, я хочу его задаць. Я думаю, что і для многіх беларусаў гэта важна. Калі ўсё ж таки гэты рэжым скончыцца, калі будзе сонца, сонца ўзыдзе над нашим горадам, на адной сцэне з Вольскім выступіце? Я не, меня нічога няма супраць Вольскага. Всё, вам пытанне, Нічога, пытання таму, няма. Дзякую. Мы ж у 20-м годзе вам показали, что мы можем спокойно выступить. Всё, я запытаў тое, што К галоўнаму, што нам паказалі Што нашы табе? гледачы ў гэтым годзе, гэта тое, што, ну, вас не спыніць, вас не зламаць Не стрымаць. і не стрымаць. І гэта ўсё, і гэтыя выпускі таксама, ну, мы абавязаны вам, даражэнькі нашы гледачы і гледачкі, і вашым данатам, таму што калі ў нас былі складаныя часы на О. пачатку гэтага года, вы Вы нам нас добра дапамаглі. падтрымалі, вы нам показалі гэтую салідарнасць, і дзякуй вам за гэта, і дзякуй тым, хто яшчэ заданаціў сёння. Ад someone, ну, вось так, 10 еўра ад Гарет. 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 Мгм. Дзякуй за працу не ў самыя радасныя дні, хай наступны год будзе лепей, 25 еўра. Ад someone просто са святам, 10 еўра. Наталья, 10 евро. Спасибо за вашу работу. Константин, Марина, приезжайте в Армению пробовать коньяк, который круче Ани. Они. Ёсць такі коньяк Ани у Арарата 7 гадоў. Мой любимый. А я напишу, хотя они тоже мой любимый коньяк. От Someone 10 евро без словаў. От Джули Бон 14 евро. Добрый тэр, усіх з Новым годам, бацькам маім прывітанне з Нямеччыны. Прывітанне Круто. вашым бацькам. От Осло Наша пастаянная 76 гледачка стала. еўра. З Новым годам, даражэнькі. Дзякую усім гасцям. Дзякую за вашу неверагодную, важную працу і маральную падтрымку. Без вас нават і не магу уявіць ужо свае дні. Здароўя, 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 цудаў і поспехаў вам і вашым сем'ям у гэтым годзе. Мы разам. 76 евро, так? А яшчэ яна ў каментарах потым такая: «Эх, не паспела зрабіць прыгожую лічбу». Вы 76 еўра заданаце що? І выбачаецеся зараз. Не выбачайце, яшчэ яна Капец. яшчэ крыху таму што трэба 4 еўра А, зрабіла дакінула? красиво, і яшчэ дакінула яшчэ крыху на варушняк, 28 еўра, не спыніць. І яшчэ Антось: з наступаючым, беражыце Беражыце сябе. сябе ды сваіх родных у новым годзе, 5 еўра. Дзякую вам вялікі, калі ласка, сапраўды беражыце сябе, беражыце сваіх родных. Ну вось. Мы не шчыра, гэта было вельмі цяжка. Гэта быў хіба это самы цяжкі тыдзень ось у гэтым годзе для нас, для мяне, я думаю, што і для Марыны. Але мы працягваем ладзіць варушняк і працягнем гэта рабіць у 2026 годзе. У памяць, у гонар Мікіты Мелказёрова. Піт Паўлаў, дзякуй вялікі. Марына Ментусава. Константин Каверн, дзякую вам. Трымайцеся. Пока.